добра выглядаеце, сябры. Во. Дзякуй, Лёш. Пад запіс, каб было, а не тое, што, ведаеш. Я Потым забыўся не дакажу. націснуць. Я падумаў, што націснуў, забыўся. Ну, добра, што не Такое 2 гадзіны бывае. прыйшло. Ну, дарэчы, так. Так, зараз пераправеру, што у нас ўсё пішацца. Ну, нібыта ўсё пішацца. Вось не сказаць, што я так моцна рада вас бачыць, калі шчыра. Класны пачатак. Нічога сабе. Я мела на ўвазе ў онлайне, таму што пасля гэтай атмасферы афлайна і папярэдняга запісу ўжо так збірацца ў онлайне, такі, пачынаецца зноў. Зноў гэты мікрафон не працуе. Розніца адчувальная, так, пакуль наладзішся, пакуль тое, сёе. Але, вядома, ўсё адносна. Прывітанне, ребята. Прывітанне вам. Давно не бачыліся. Добра, ты пачала, канешне, у меня аж матывацыя з'явілася. Так, я добрая HR. Шо, як справы ваші? 3 тыдні. Сумна. А шо сумна? Шо Ну, здарылася? што не бачымся. Жыўцом, сумна. Дарэчы, 3 тыдні прайшло для нас, а для слухачоў нашых, хутчэй за ўсё, пройдзе там дней 5. Гэты выпуск выйдзе, можа, у панядзелак. Слухай, калі ты будзеш мантаваць гэты выпуск так, як папярэдні... Ну, там складаны монтаж быў. Ну, там же камера. Конечно, без пытанняў, так. Гэта не папрок ні ў якім разе. Ну, там, так, вось гэтыя моманты, калі хтосьці кажа, і такі зум X10 на кагосьці, просто геніальна. Таму мне ўсё спадабалася. Колькі компліментаў. Ну, блин, так добра зайшоў гэты выпуск, капец просто. Хоць ты заўсёды цяпер. Варта прасіць кампліменты, іх даюць, аказваецца. А, ты ўсё пра кампліменты. Я пра тое, што выпуск добра зайшоў. Да, ладно табе, што там выпуск. Все ўжо сказалі, што Ты прыгожа. з такім прыгожуном вядзеш, які выпуск. І не паспрачаешся, з прыгожунамі веду выпуск. Конечно. З прыгожуном. О. Добра, якія навіны? Эмілія, дзе бегала, расказвай. Нешта даўно ты не бегала нідзе. Я бегала, але гэта было так сорамна, што нават не буду казаць. У нас сёння, дарэчы, будзе навіна пра роботаў, якія бегаюць. Я паглядзела, з якім там часам бегаюць роботы, і падумала, што проста я дзесьці вельмі далёка. Ну што, цяпер і ў шахматы не гуляць? Ну што вы кажаце? Ці ў го? Так, вядома. Вось я ўжо прыносіў вам фільм, які раю паглядзець. І я все яшчэ раю яго паглядзець. Усё яшчэ гляжу Пантэон. На якой ты серыі Пантэона? Усё на той жа. А ты спытай у Лёшы, на якой ён старонцы каласоў пад цярпом тваім. Стапе, даражэнькія. Калі вы памятаеце лор, то як я прачытаю каласы пад цярпом тваім, гэты падкаст скончыцца. Таму і расцягваю. Можа быць, ён скончыцца ў онлайне. Распачнецца. Все пераязджаюць у Нідерланды. Гэта добра. Гэта добрае рашэнне. Хутчэй ты да нас. Ну, паглядзім. Ну, давайте хвілінку анонсы скажу. 6 чэрвеня, ўжо кожны дзень гэты анонсы раблю дзесьці на імпрэзах амаль што. 6 чэрвеня мы плануем закрыццё сезона «Мова на новай». Гэта адбудзецца ў Алясніцы. У Алясніцы ёсць проста чароўны замак. Князёў Гэта ў Польшчы, пад Вроцлавам, як што. Гэта не... Так. Дзесьці. Ребята, вы яго бачылі. Яўген, нават ты яго ўжо пабачыў. Хаця тебе цяжка здзівіць, мы зразумелі. Вось, але што маем, то маем. Усё роўна замак вельмі прыгожы, і ўсё будзе адбывацца там, розныя актыўнасці цягам дня. Вечарам будзе канцэрт, да нас завітае Лявон Артуравіч Вольскі і выступіць на дзядзінцу. Я думаю, будзе вельмі файна. Спадзяюся, нам дазволяць паставіць намёты таксама побач з замкам, і можна будзе ранкам прачнуцца шыкоўным відам на парк, на стаў, на замак. Вось, таму пазначайце сабе ў календарках, гэта будзе 6 чэрвеня. Я падвольскага закасіў яго таксама. Акуляры такого колеру. Я думала, гэта ты ад прыгажосці Яўгена проста ўжо. Калі што, нас жа слухаць людзі. Лёша цяпер узяў акуляры. Лёша цяпер вольскі. А прикинь, приходят люди на закрытие сезона, а там Лёша на сцене.
Ну, то, що Вот будзе это з лукамі. расчарование будет. Ось гэта закрыццё так назаўсёды ўжо. Ну, я буду з луками, так, приходьте. 7 чэрвеня я буду з луком. З лука вучыць стріляць вас. Типу, хто не збег, той... Хто не збег, Так, того то на шашлык. заночаць. Ну, так. Я тут захвочваю, запрашаю, а вы што робіце? Не, прыходзьце, канешне. Вельмі шкада, што я не даеду, але быў бы зайздросны. А ведаеш, куды ты даедзеш? Куды я даеду? Ты даедзеш на Тутыку, дзе мы будзем даваць офлайн-запіс. 16-19 ліпеня запрашаем, Мгм. ребят. І, дарэчы, так трапна склалася, што можна было б ужо нават у сэнсе можна было пра гэта ўжо не казаць, бо шаноўнае гаспадарства білеты скончыліся акурат тады, калі сказалі, што там будуць каласы па цярпом тваім. Тваім? Каласы па цярпом шаі. У мяне ўжо капец все блытаецца з гэтымі назвамі. Канешне, таму што учора у нас быў так. Так. Учора гулялі ў Раскажу, квіз, якой камандзе. і наша каманда называлася «Каласы пад піўком тваім». Вось. Даруй Паўсюль нам гэтыя дзядзька каласы. Караткевіч. Так, Што мы дзядзька робім? Караткевіч там вось так вертіцца. Перавярнуўся. Ну, як мы толькі не здзекуемся з гэтай назвы. Ну вось, такія навіны, такія... А што ў цябе распавядзе, Евген? Як ты сумоўе правёў? Ты ў мінулым выпуску распавядаў, што ў цябе нейкае сумоўе будзе. Так, сумоўе. Всё добра. AI, і яшчэ трошкі AI. Ну, типа нашаму шаі, і яшчэ трошкі шаі. Ну, сапраўды, асноўны фокус на тым, як людзі карыстаюцца шаі ўжо так. Ужо больш ні пра што людзі не размаўляюць. Гэта цікава. А на якую пазіцыю ты шукаў чалавека? Сумовіў, размаўляў? Гутарыў? Senior software engineer. Senior software engineer. І што ён там табе распавядаў, чым ён карыстаецца? Чатам GPT? Ну, вось не, на шчасце трошки больш цікава, то бок клад-коды. Эмілька, прабач, мне проста цікава. Чому прабач? Такі мне цікава. Мне Я цікава, ці Евген прапусціў яго ў наступны этап. Я памятаю, што гэта было вельмі адказна. Мы яго нанялі ўжо, так. Вельмі рады, і ён таксама нібыта рады. Вось у ліпені выходзіць. Так, насамрэч цікава, як людзі карыстаюцца для працы таксама, так, бо калі нехта не карыстаецца там клод-кодам, то для мяне гэта ўсё, ну, умоўна, там, кодексам яшчэ можа быць, так. Вось, то для мяне гэта ўжо прям чырвоны сцяжок адразу. Ужо цяпер гэта, на жаль, немагчыма. Вось, але чувак апынуўся такі вельмі цікаўны, ён карыстаецца і ў працы, і па-за працай таксама для сваіх нейкіх праектаў. Вось, і, карацей, было... Карацей, будзе вам токены жэч. Ой, гэта ўвогуле цікавая тэма. Мы сёння, ось якраз у нас быў мітынг, я там раблю такую суполачку маленькую ў кампаніі, дзе мы абмяркоўваем, проста збіраемся раз на месяц і балакаем пра шаі. Хто, што, дзе. І сапраўды ўсё часцей мы размаўляем пра вось гэты ліміт па токенах, так, то праз розныя падпіскі вы можаце даволі хутка дасягаць ліміт, і што насамрэч усё прасцей і прасцей гэты ліміт дасягнуць, так, то бок раней хапала на некалькі гадзін працы, там на 5, там цяпер на 2, цяпер на гадзінку. Так, у нас таксама ёсць проксі, прабачце за шмат тэхнічных штук, але ёсць у нас мадэлі дзесьці ў Швецыі на серверах, так, і праз проксі мы да іх ходзім праз API і плацім за API, і кошт... Колькі незразумелых слоў просто за 5 секунд сказаў. Так. Некія проксі, Але ты малайчына, класная ініцыятыва. Але сэнс у тым, што ўжо то, колькі гэта каштуе, ну, нам трэба з гэтым штосьці рабіць. То бок цікава, што гэта на дадзены момант ужо занадта дорага. Той падыход, як распрацоўшчыкі ў кампаніі карыстаюцца шаі. Вось. І мы рабілі розныя ініцыятывы, каб людзі больш гэтым карысталіся, але цяпер да моманту, калі трэба думаць, токеноміка гэта называецца, так? Штосьці такое. Ну так. Вось. Таму... А што вы думалі? Шаі гэтым абмазаліся, а плаціць хто за гэта ўсё будзе? Вось вы і будзеце плаціць, а потым бедных гэтых распрацоўшчыкаў лупцуеце, што яны не карыстаюцца гэтым шаі. А можа, яно невыгадна будзе? Можа, трэба гэтых распрацоўшчыкаў звычайных наймаць, і гэта будзе танней, чым абмазвацца гэтым усім? Да не, проста пераходзім на кітайскія мадэлі. Якіх кітайскіх распрацоўшчыкаў? Але сапраўды вельмі цікава, і калі нас слухаюць слухачы, якія працуюць у IT, раскажыце, як у вас у кампаніі. Я, на жаль, лічбы пашарыць, падзяліцца лічбамі не магу, але гэта дзесяткі тысяч еўра кожны месяц. На чалавека? На токены... Не,
Не на чалавека, на ўсіх, але Фігня. это десяткі, і гэта толькі праз API да гэтага ідуць усе падпіскі на ўсё, што ў нас ёсць. Вось, і Так, ладно, давай далей, а то я уже адчуваю, як у нас падгарае адна дубка ў падкасці. Я не ведаю, што ты там адчуваеш. Я ўвогуле вас не слухаю. Да мяне ўжо за лясніцы даляцела, ведаеш, праз 40 кілометраў. Я ўжо адключылася на слове... Пачакай, на якім слове? На першым незразумелым мне слове. Проксі, на проксі, так. Добра. Што яшчэ? Еду на Мальту на наступным тыдні. Трошкі трэба адпачыць. Зноў адпачынак? Ты ж недавно ездзіў. Што за... Так ты ў Амстэрдаме менш бываеш, чым дзесьці яшчэ. Калі недавно, блин. Ну, калі? 3 выпускі таму, не? Пачатку сакавіка, ну, гэта давно ж. Ну, ладно. Не, Ты ну, просто а так... ездзіць адпачываць пасля кожнага выпуска. Атрымліваецца, мы тебе так стамляем, і ты такі, блин, то на Мальту, то... То бок ты намагаешься разбіць свае адпачынкі на 4 разы на год, ці як гэта адбываецца? Просто цікава. 5. 5. І нормально. 25 дзён. Нормально. А я ось з таго пакалення, як ты бярэш раз на год і выгрыбаеш усе 25 дзён, а як можна, так раз на 2 гады усе 50. Лікуеш сваю дэпрэсію за 50 дзён і повертаешся на працу. А з якога пакалення? Бо пакаленне яшчэ некаторыя ребята увогуле не бяруць адпачынак, і там праз 3 гады ўжо назбіраецца. Ну вось з гэтага, так, з гэтага. Это просто я вельмі сябе люблю. Лёша, ты атрымаў ужо картку, ці не? О, дарэчы, атрымаў, так, дзякуй вялікі. Ты з гэтага пачынаць трэба было? Я не казаў, я забыўся. Не, все, я легалізаваны ў Польшы, як што мяне будуць спердаляць, то буду спердаляць да Польшчы, як хто разумее. Таму ўсё, уже нават у Нямецчыну з'ездзілі. О, найс, круто. Так і тут да Нідерландаў ўжо засталося. Ну, я таксама думаю, што ўжо фігня, трэба неяк планаваць. Трэба ехаць. Офлайн наступны. Офлайн наступны, так. З вами гэтым разам онлайн Яўген, Лёша і Эмілія, і гэта каласы пацярпом ШАІ, падкаст пра штучны інтэлект, пра навіны з сусвету штучнага інтэлекта. Як гэта працуе. Мы кожныя некалькі тыдняў збіраем цікавыя навіны і распавядаем вам пра іх, і таксама іх абмяркоўваем. Заўсёды радыя вам у каментарах, калі ласка, таксама дзяліцеся, што вы думаеце пра навіны. Прыносіце нам навіны. Мы ўжо бачым, што некаторыя слухачы знайшлі нас у сакрэтных месцах. Ціха, не палі кантору. Но! І вы таксама можаце, калі хочаце. Вось, і мы будзем пачынаць. Эмілія. Пачынаць з Беларусі будзем. Таму што ў Беларусі адкрыюць інстытут выбітных інжынераў і будуць нават рыхтаваць па кірунку ШАІ. Інстытут ствараюць БНТУ і Нанкінскі універсітэт пры ўдзеле кампаніі Synomatch Digital і зоны прамысловага развіцця высокіх новых тэхналогій горада Нанкін. Карацей. Лёша. Мамкін горад. Інстытут будзе рыхтаваць высокакваліфікаваных... Лёша, можа, тебе быў гэты інстытут выбітных інжынераў нават не ўзялі бы, а ты тут смяешся. Все так. І рыхтаваць высокакваліфікаваных інжынерна-тэхнічных спецыялістаў са ступенню магістра па штучным інтэлекце і камп'ютарнай інжынерыі. Навучанне будзе праходзіць па мадэлі 1+1, то бок першы год у БНТУ, другі год у кітайскай ВНУ. А на колясцы? Нібы класна, ладно, але вы хацелі стаць магістрамі па штучным інтэлекце? Лёша, ты вельмі моцна зашакаліўся, і мы не пачулі нічога. Гэта не зашакаліўся, гэта я закашляў, все нормально. Я рагатаў за 1+1. Я спытаў, ці трэба там на колясках ездзіць. Вельмі дрэнны жарт. Ё-маё. Ай, пакуль што добрых сёння не было, калі што.
Окей, што цікавага, што можна будзе атрымаць ступень магістра па штучным інтэлекце. Не, ну клас. Вы б хацелі сабе Насамрэч, такую ступень? Навіна добрая, як па мне. З цікавага. Асабліва для беларускіх студэнтаў, то бок для беларускіх студэнтаў гэта выдатная магчымасць, можаш год вучыцца ў кітайскай ВНУ. Так. Гэта вау. Ну, якія топ-2 ў свеце па штучным інтэлекце, калі. Ну, то бок, гэта реальна вельмі моцная школа ШАІ, і гэта класна. Цікава, вось цікава. Магістр па штучным інтэлекце, ён які? Вось што трэба было б засвоіць, зрабіць, увесь час засвойваць, напэўна, так, каб стаць магістрам па штучным інтэлекце? Ну, я думаю, там людзей будуць вучыць таксама, ведаеш, базам такім ввогуле пра штучны інтэлект, так? Машин лёрнінг, deep learning, LLM. вось гэта ўсё вакол стварэння штучнага, стварэння нейрасетак, хутчэй за ўсё. Нейрасетак, так. Бо каб рабіць рэвалюцыі ў гэтым, так, каб знайсці, не ведаю, як дайсці да гэтага AGI, так, ці не паляпшаць, ну, трэба рэальна ведаць вельмі глыбока, што там адбываецца, а не проста, не ведаю, як карыстацца. Ну, у Китая ж зацікаўленасць у гэтым. Ім патрэбныя такія спецыялісты. Мне парадавала, што вялікі камень працуе. Я не ведаю, ці ведаеце вы, што такое вялікі камень, але... Дарэчы, раскажы, я не ведаю. Ось ты, хто з Менску на аэрапорт катаўся на таксоўцы ці на чымсьці там на машыне, мы звычайна заўсёды прыязджалі праз гэты вялікі камень. Гэта здаравенная эканамічная ў першую чаргу, наколькі я памятаю, зона, не эканамічная, прабачце, здаравенны кавалак лесу, які перабудавалі ў тэхнічныя гэтыя, што мне слова вылетаюць, Кампус. Карацей, кампус, дзе... Не кампус, не кампус, не. Карацей, далі гэтую землю кітайцам, кітайцы там зрабілі тэхнічную вытворчасць. Во, яны там збіраліся рабіць роботаў, яны там збіраліся рабіць всякія канвейеры для вытворчасці дэталяў для камп'ютараў, для тэлефонаў. І гэта ўсё будавалася, можа, гадоў 10, і былі такія вялікія надзеі, што гэта па бюджэтах пераплюне парк высокіх тэхналогій, што з'яўляецца эканамічнай зонай. Вялікі камень таксама эканамічная зона. І нешта там усё не заводзілася, усё не працавала, набудавалі, кітайцаў гэтых прыгналі, а нічога не было. І вось, нарэшце, там універсітэт цэлы зрабілі на падставе гэтага вялікага камня. Ну, класна. Але слухайце, а што з размеркаваннем цікава? Куды будуць размяркоўвацца ў выніку і дзе застануцца студэнты? У сэнсе, ты думаеш, што іх у Кітай павезуць? Ну, можа быць, будзе нейкая магчымасць застацца. Ну, то бок, і наколькі яна будзе... Не, у нас жа адпрацоўка ёсць. Хутчэй за ўсё праз адпрацоўку прыйдзецца павяртацца з Кітаю і адпрацоўваць на вялікім камні. А больш не. Дарэчы, з такой спецыялізацыяй у Беларусі пакуль што няма дзе працаваць. Не, пачакай, а дзе даільныя апараты робяць? Ну, там не патрэбныя мадэлі. Гэта ў Новым Полі пад Ракавам, там вучаць добрых хлопцаў, дзяўчат. Не, ну просто... Я думаю, што можна будзе просто у IT пайсці. Не, пайсці так, але ж гэта размеркаванне. Зараз в Беларусі размеркаванне даволі жорсткае, нават на тэхнічных спецыяльнасцях. Ну, наколькі я чуў. І вы ж ведаеце, што там 4... Бюджэтныя спецыяльнасці. Бюджэтныя, так. А вы думаеце, там шмат будзе небюджэтнікаў? Ну, і тады цікава, колькі будзе каштаваць 1 год навучання ў кітайскай ВНУ. А чаму ён павінен штосьці каштаваць? Ну, для бюджэтнікаў ўсё бясплатна, не? Так, але мы зараз не пра бюджэтнікаў, у якіх не будзе размеркавання. Так... Чалавек плаціў за вучобу, я застануся ў Кітаі. Можа, там не будзе пра платнікаў. Я думаю, што можа там размеркаванне ў Кітаі будзе, вось тады класна. Можа, там нейкая сумесная будзе фабрыка, я не ведаю, якая будзе там Беларусь бенефіты слаць. Толькі каб не для усялякіх мэтаў незразумелых. Можа, можна будзе размеркавацца ў Кітаі і працаваць. Чаму не? Ну, карацей, цікава. Паглядзім. Файна, што людзі змогуць паехаць кудысьці павучыцца сапраўды сучасным падыходам да ШАІ і глыбока разабрацца ў том, што адбываецца. А кітайскую мову трэба ведаць? Я думаю, што не. Ну, як ты вывучыш? Ты думаеш, там 3 студэнтаў набіраюць? Ну, у мяне знаёмыя калісьці ганялі ў Кітай на 9 месяцаў навучацца спутнікам кіраваць Белінтэрсатам. Ну, так, яны там не навучалі кітайскую мову. Але ў іх там была моцная праграма. Так хутка не навучышся, там такая мова. Цікава. Ну, пашліце далей, там навіна ўвогуле з барадой. Я забылася папрасіць, можа, падумаць пра яе, каб яе прыбралі, бо яна ўжо не самая актуальна, напэўна, ўжо ўсе ведаюць. Слухайце, 3 тыдні прайшло, трэба распавесці пра наступную... Не, давай.
Барадой у Конечно. нас толькі З Лёш. барадой. Ладно, вы так хочаце Я на навіна. хутенька перайсці ад добрай навіны пра светлае беларускае будучыню светлую беларускую да ядзернага попелу над усім светам. Ну давайте добра. Навіна пра Сэма Альтмана. Вось. І Сэм Альтман ядзерны попел. Все часцей сустракаюцца. Карацей, што адбылося? Гаррі Поттер. Як назва Гаррі Поттер. Лёша, табе прыдумваць назвы кнігі фільму. Так, шыкоўна. Але навіна такая сабе. Карацей, адбыліся першыя напады на дамы публічных персонаў, якія топяць за AI. Прыватнасці на дом Сэма Альтмана 2 разы напалі за мінуўшыя 3 тыдня, прычым 2 разы на адным тыдні гэта адбылося. Першы раз малады хлопец кінуў у яго дом коктейль Молотова у вароты дома. Гэтага хлопца злавілі. Дарэчы, звычайны хлопец, ну ладно, Даніэль Алехандра Марена Гама. Ну, звычайнае прозвішча для ЗША, зараз без жартаў. Наколькі я чытаў, таксама хлопец даволі просты, але вось ён вырашыў коктейль Молотова кінуць, таму што лічыць, што Сэм Альтман вядзе да знішчэння чалавецтва. І нават гэты хлопец напісаў перад тым, як кінуць коктейль Молотова цэлы артыкул пад назвай «Эпітафія чалавецтва». Эпітафія — гэта штосьці з рэлігіёзнага, так, напэўна. Ну, карацей. Я думаю, што не. Але Не? Ён яшчэ папытаўся, гэты хлопец, прымазацца да арганізацыі Pause AI, пра якую мы размаўлялі, якая рабіла ў Сілікан-Вэлі пратэсты невялікія супраць шаі. Але Pause AI сказалі: не, мы да такога злачынства мы не маем нічога датычнага, таму, калі ласачка, нас сюды не ўплетайце. Потым літаральна праз некалькі дзён паліцыя злавіла маладых дзяўчыну і хлопца, якія ездзілі каля дома Сэма Альтмана са зброяй, і там высветлілася, што яны хацелі прымяніць гэтую зброю, просто нібыта пастраляць у дом Сэма Альтмана. Ну, і... Вось гэта дэйт, прыкінь. Гэта капец. Паехалі, пастраляем. Дэйт. У сэнсе спаткання. Ну так. Але яны былі ўражаныя, хутчэй за ўсё, выпадкам, які здарыўся таксама там на тыдзень раней, прыкладна у той жа мясцовасці ў Сілікан-Вэлі адбыўся напад на дом члена гарадскога савету Індыяпаліса, які падтрымліваў будаўніцтва дата-цэнтраў. Да яго пад'ехалі і 13 разоў стрэлілі проста ў сцены яго дома, пакуль што не ў яго, і запіску пакінулі, што няма дата-цэнтрам. Вось. Ну, то бок, яшчэ некалькі тыдняў, месяцаў, можа, таму нам падавалася, што не будзе ніякіх там маршаў, пратэстаў, а вось літаральна праходзіць месяцы, у нас ужо моладзь проста ездзіць са зброяй і кідае коктейль Молотова ў вароты, і гэта проста намёкі. Гэта нават не пратэсты. Што адбудзецца, як гэта ўсё набудзе масавы характар, невядома. Што будзе, калі будзе той самы AGI, не? Ці вельмі блізка да таго самага AGI. Вось мы сёння не ўключалі гэтую навіну, бо і так шмат атрымалася. Але ёсць цікавы, ёсць такі сенатар у Амерыцы, Берні Сандерс, не ведаю, чаму вы чулі пра такога, даволі вядомы. Вось, і ён ездзіць і таксама збірае гісторыі у месцах, дзе шаі замяняе людзей ужо. Напрыклад, на нейкіх фабрыках, на нейкіх партах, так, дзе стаяць вось гэтыя разумныя роботы, разумныя машыны, якія яшчэ і зараз карыстаюцца шаі. Вось, і як людзі пратэстуюць, як людзі супраць таго. Вельмі цікава. Ён збірае, каб потым тому што выступае супраць, каб заахвочваць... Так, каб падтрымаць працоўных людзей, так, бо альтэрнатыў няма, так, то бок, так, мы інвестуем шмат мільярдаў усяго у шаі, але альтэрнатыў людзям, якіх, вось, напрыклад, аўтаматызуюць порт, так, всіх людзей звальняюць. У Амерыцы, вы ведаеце, як звольніць можна назаўтра ці нават сёння адным днём. І што рабіць далей, не вельмі зразумела. Вось, і таму ён вось такім займаецца. Але, слухайце, ці справа тут у шаі, то бок, вядома, Сэм Альтман вядомы чалавек, таксама, як любы іншы вядомы палітык, актор. І перыядычна мы бачым навіны, як у дачыненні да гэтых людзей прымяняецца гвалт. Таму тут жа гвалт не простое, што чалавек багаты ці вядомы, а гвалт простое, што гэты чалавек развівае сістэму, якая
цытата, вядзе да знікнення чалавецтва. То бок у галаве ў людзей, што яны знішчаюць нас, а не што яны багатыя, нам там нешта не ведаю. Не, так справа не пра багатства. Ёсць шэраг палітыкаў, которые таксама прымаюць рашэнні, якія камусьці могуць не падабацца. Альбо акторы за, напрыклад, нейкія выказванні. Ты пра тое, што гэта натуральны адбор, што там у Трампа стреляюць, гэта нармальна, у Альтмана кідаюць коктейлі, гэта нармальна, ці што? Гвалт гэта ўвогуле ненармальна, гэта дрэнная форма пратэсту і так далей. Мы асуджаем гвалт, вядома. Я пра тое, што ну, як бы непазбежна. Ну і справа можа быць не столькі у там канкрэтна. Просто цікава, што гэта дайшло ўжо да шаі. Ведаю, у мяне нейкае такое адчуванне. Так, тое, што ты кажаш, Эмілія, мае сэнс, так, это здараецца часта з вядомымі людзьмі, з вельмі вядомымі людзьмі, так, і але ну страшна, не, што гэта вось так. Ну Сэм Альтман яшчэ і нарываўся, як быццам бы. О, так. Кстати, я не пайшоў ўжо victim blaming. А ты як апранутая сёння, раскажы. Не, ну што? Ты зразумела аналогію. Не, ну што значыць нарываўся? Не, ну гэта... Не, я пра Што зараз адбылося? Я не зразумеў, я тупы, што... Пачакай, я пра яго дзеянні, пра яго выказванні апошнім часам. Ну, то бок... Ну, але... Тое, што ён мог бы рабіць, ён рабіў, але выказваўся там неяк больш, не ведаю, мякка, але ён такі, як быццам бы дзёрзкі хлопец па адчуваннях, не? Я б сказаў, што ён размазня. Вось, на фоне антропіка... Давай, Жень, скажи Лёше што-небудзь. Што ён чалавека размазня называе? У чым я апрануты, а? Не, глядзі. Ну, ён ва ўсіх інтэрв'ю намагаецца быць усім сябрам, і гэта выглядае не шчыра. У той час, як антропікі робяць там нейкія даследаванні, як там шаі гэтай эмоцыі, яго там ёсць. Сёння вось мы пра царкву распавядзем. І гэта паказвае, што нібыта яны ўключаны ў гэтыя, і яны наадварот там хочуць чалавецтва неяк прыблізіць да шаі, і каб яно ўсё суіснавала. А як ты слухаеш Альтмана, ну, адчуванне, што гэты хлопец, які проста адарваўся вельмі моцна ад рэчаіснасці, жыве ў нейкай будучыні, дзе ўсё вельмі добра, але вось гэтую яму паміж будучыняй і цяперашнім часам ён не распавядае, як выправіць. Можа праз гэта. Што норм, што яму кінулі? Не, я пра тое, што ім шматлікія людзі ў гэтым бачаць няшчырасць, таму што, ну, дзядзька, ты нам распавядаеш пра будучыню, да якой мы не прыйдзем. І так, ты будзеш жыць добра, у цябе шмат грошай, у цябе ўсё класна. А мы што будзем рабіць? Вось і атрымліваю коктейль Молотова Ворвута. Карацей, ты спрабуеш зразумець, што думаюць людзі, якія ў выніку гэта робяць. Так, мне падаецца, гэта трошкі складана, калі шчыра, бо ўсё ж такі да іх у галову мы не залезем. Але мы асуджаем любы гвалт. Мы адсуджаем любы гвалт і нават кніжку, так? І нават у бок Сэм Альтмана. Я з вамі не пагаджуся тут, але окей. Што мы асуджаем гвалт? Ты пра гэта? Ну, вы кажаце, што мы асуджаем гвалт, я вас тут не падтрымаю. Пачакай, то бок не раскажы. Можа, мы цябе не ведалі як чалавека. З тобой ў замку больш ночы я не застануся. Не паверу. Ладно, окей, я асуджаю. Ён яшчэ і з лукамі прыязджае ў гэты замак. Я асуджаю гвалт, але часам іншых мераў не існуе, на жаль. Ну, гэта не пра гэтую сітуацыю. Гэтая сітуацыя наогул, ось не ведаю, як у вас, ці ёсць у вас такое адчуванне, як так, то скажыце. Але я, калі чытаю гэтыя навіны, мне падаецца, што гэта ў іншым сусвеце, што людзям кідаюць, стреляюць у сцены праз тое, што яны там нейкія мадэлі робяць. Усё яшчэ падаецца, што гэта нейкі жарт. Што, ну, няма такіх нагод, каб вось так на людзей скардзіцца праз тое, што яны гэтыя шыі мадэлькі робяць. Пакуль што у мяне. Вось, ведаеш, і мне падаецца, я пагаджуся, што гэта іншы свет, бо мне падаецца і ў Амерыцы, і ў Кітаі градус таго, як людзі ўспрымаюць шаі, зусім іншы ад таго, як мы ўспрымаем яго тут у Европе. А чаму у нас тут іншы ён павінен быць? Бо у нас няма гэтай гэта не ў нас адбываецца. Што мы робім, мы проста чакаем новых мадэляў, мы проста чакаем новых апдейтаў, а там людзі гэта робяць. Там людзі гэта тэстуюць, там людзі запускаюць офлайн-крамы, якія кіруюцца шаі.
І там Табе гэта колькі прям... гаджет ішоў, Лёша, даходзіў, который ты Ну замовіў? так, ладно, згодны. Вось, а там гэта прям все адбываецца. Зразумела, што Амерыка гіганцкая, так, але ну, мы таксама кажам, што людзі кідаюць, людзі жывуць хутчэй за ўсё дзесьці там бліжэй да гэтага месца. І яны рэальна адчуваюць, бо там вы, магчыма, бачылі фоткі, там на білбордах, там рэкляма ChatGPT, рэкляма OpenAI. У гэтым... Ну то чакаем. Называецца? Чакаем мігрантаў амерыканскіх у нас у Еўропах. Ну так. Ну што, пагналі далей? Эмілія. Дзякуй, Эмілія. Яўген, я за цябе хвалююся. Яўгене, дарагі, ты сказаў, што табе 19-й трэба быць, і мне пажадана таксама. Я ўжо уявіў сабе, як я буду адзін тут так сядзець. Наступная навіна. Ужо моя. Я ў шоку ад гэтай навіны. Хаця, добра. Кампаніі пачалі прадаваць перапіскі супрацоўнікаў для навучання ШАІ. З'явіўся новы рыначак. Кампаніі пачынаюць прадаваць свае ўнутраныя працоўныя дадзеныя. Перапіскі ў Slack, лісты, задачы ў Жыра і іншыя дакументы для навучання мадэляў ШАІ. Прычына ў тым, што адкрытыя крыніцы ўжо амаль вычарпаныя, а для развіцця агентных мадэляў патрэбны не абстрактныя тэксты, а рэальныя прыклады працы з памылкамі, кантэкстам і ўнутраная логіка бізнес-працэсу. Так баяліся, што код салье гэты ChatGPT недарэчны, якому все ходзяць распрацоўшчыкі, а зараз уже прадаюць все, што толькі можна. Просто все, задачи. Так, а як гэта магчыма? Гэта ж парушае... Усё парушае. Не, ну як ты ўладальнік праграмнага прадукту, ты сам можаш вырашаць, што рабіць з кодам, які там, на якім будуецца ўсім астатнім. Ну, не, мне падаецца, што просто таксама ў Еўропе там нельга маю прыватную перапіску з кімсьці пашаць, мне падаецца, так? Не, перапіскі ў Slack, не, чакайце, вас як прыватных асоб так, вас як супрацоўнікаў кампаніі не, у вас іншыя дагаворы з кампаніі, там пра прыватнасць нічога няма. Ну, у сэнсе, там няма прыватнасці звычайна. Не, так калі у іх ёсць нейкія адпаведныя, яны складаюць там кантракты, дагаворы так, што гэта пазначаецца і чалавек падпісвае і ведае, тады адна справа. А калі людзі працавалі, перапісваліся, нават калі так працоўныя моманты, гэта Slack, лісты, гэтак далей, задачы ў Jira, і потым гэта прадаецца, ну як быццам бы гэта не зусім этычна і правільна. Ну, можа, гэта нават не этычна, калі... неправільна, але ўсё, што вы генеруеце падчас працы у працадаўцы, гэта яго маёмасць. Ён можа зайсці ў ваш аккаунт Slack у любы момант і пачытаць, што вы там перапісваецеся, аб чым вы перапісваеце са сваімі калегамі ў асабістых паведамленнях, і ў гэтым няма нічога звышнатуральнага, так робяць. Буйныя кампаніі так робяць нават у адкрытую. Цікава. Ну ладно, ты просто глядзіш з пункту гледжання бізнеса, а я гляджу такая, ну непрыемненька. Не, чакайце, ну... Вы як супрацоўнікі таксама гэта павінны ведаць. Нельга ісці і пісаць у АПшачку ў вашым карпаратыўным слаке, што ваш начальнік ён гэта прачытае, як ён зусім. А ведаеце, дзе ён гэта не пачуе у падкасці «Каласы пацярпом ШАІ» ці ў каментарах да яго. Я працытую яшчэ адно, бо гэта даволі цікава. Значыцца, прыклад. Былы кіраўнік сервісу нейкага, там неважна, прадаў 13-гадовы масіў карпаратыўных дадзеных на сотні тысяч $, што дазволіла закрыць кампанію без даўгоў. Гэта вельмі цікава, так? Просто ты вынаходлівы. Так, каб зачыніць кампанію, ты збіраеш дадзеныя і прадаеш. Далей, на гэтай хвалі з'яўляюцца спецыялізаваныя стартапы, таксама не будзем казаць імёны, неважна, якія дапамагалі ўжо дзясяткам кампаній прадаць свае архівы за сумы ад дзесяткаў да сотняў тысяч $. Асабліва, калі добра звязаныя дадзеныя. Напрыклад, задачы ў Жыра прывязаныя да камітаў. Гэта вау, не? Мы, падаецца, папярэднім, некалькі выпускаў таму мы вам распавядалі, як у Кітаі ацыфроўваюць сваіх калегаў, так? Таксама, каб падсіжваць сваіх калегаў, так, ствараецца... Калегіо скілс. Так, ствараецца копія, так, якая можа рабіць тое самае за яго. Таксама была навіна, якую я прыносіў, што перад звальненнем ацыфроўваюць людзей, так, то бок рэальна прадаецца ўсё. Вау. З іншага боку, глядзі, як да вас прыйдзе які-нибудь антропік, ось да цябе ў кампаніі і скажа, ну, як вы не хочаце плаціць там гэтыя дзесяткі тысяч $, за токены, так давайте вы нам просто будете аддаваць ваши задачы на навучанне нейрасетак. Усё прыватна, ніхто іх не прачытае ў першапачатковым стане. Я думаю, што шматлікія кампаніі задумаюцца, калі з такой прапановай прыйдуць. Ну, у Еўропе я не ўпэўнены, хаця
Ну, зноў ж таки, як ты сам уладальнік свайго прадукту, то ты можаш так напэўна, рабіць можна, са сваімі так, дадзенымі. напэўна, Як ты там аутсорс нейкі, то зразумела, там будзе складана. Ці як у цябе карыстальніцкія дадзеныя, там неяк зусім плотна ўшытую прадукт. Ну так. Ой, цікава. Карацей, ось такія навіны. Калі вы чулі пра нешта такое, можа быць, у кампаніях, дзе вы працавалі, як прадаюць вашыя дадзеныя, вашыя перапіскі, гэта было б цікава. Ну, бо сапраўды шмат чаго ўжо генеруецца шаі, так тыя ж цікеты ў жыры, напрыклад. Але перапіска ў Slack'у гэта ўсё яшчэ тэкст наш, гэта натуральная мова, так? То бок там шаі амаль што няма. Можа, у каналах публічных неяк людзі карыстаюцца, але ў прыватных паведамленнях то асабліва няма. Цікавая ідэя, як дастаць той самы, як гэта? Біялагічны, але рэалістычны контент, карацей. Не згенераваны шаі. А чаму, Эміль, чаму тебе збянтэжыла прыватнасць у гэтым плане? Ну, гэтыя ж мадэлі, яны ж не запомніць тое, што там у чатах было. І перадаваць гэтыя дадзеныя мадэлям, хутчэй за ўсё, будуць абезасобленыя. То бок там чалавек, які перадае гэтыя дадзеныя, не зразумее, што вось гэта канкрэтна напісала там Эмілія. Ну, але ў выніку гэта, вось, наступная навіна у нас будзе пра звальненне. У выніку гэта ж таксама вядзе у той бок. Ну, то бок... Праз тое, што мы самі дадзеныя даем, каб нас потым аўтаматызавалі? То бок, на гэтым вучацца, каб нас потым звольніць і калі ласка. І гэта адно. А другое, ну, добра, нават калі оно будзе ананімна. Я хачу, калі гэта будзе здарацца з дадзенымі, з которымі я там працавала, маімі, каб я падпісвала адпаведны даговор, там, контракт, каб гэта было пазначана. Так, а ты падпісвала ж? Хутчэй за ўсё ты падпісвала, што ўсё ж ты продуктуеш. Я хачу, каб там была такая фармулёўка. Гэта не твои данные. Ну, я зразумеў. Ну, але разумееце, што па-харошаму гэта ўсё не пра прыватнасць, гэта ўсё ж такі пра навучанне мадэлей. Пра прыватнасць там мала. Якімі потым цябе заменяць. Ну, дзякуй вялікі. Ну так. Вучыцеся на... Да будзем падкасты ўсе рабіць, да і ўсё. Ну, чаму не? Мы курэй будзем на ферме. В офлайне. У замку. Будзем курэй разводзіць і падкасты пра гэта рабіць. Яны там патопяцца ў той вадзе. Эмілія, ты памылачкі записываешь? Так вы бездакорныя, ребята. Якія памылачкі? Вы сёння зваліце раней, я буду кайфаваць яшчэ гадзіны 4 сам з сабой, сам насам. Чакайце, а бездакорна гэта як у гульні тронаў? Бездакорна. Як называліся гэтыя воіны? Безмоўныя, маўклівыя, можа, не? Не памятаю. Ну, добра, я просто не памятаю агулам арыгінальную назву. Добра. Мета. Мета звальняе супрацоўнікаў. Ось, кароткая навіна. Сюрпрайз. Мінулым разам мы пра Oracle распавядалі, колькі там 18% яны скарацілі, каб шаі інфраструктуру падняць. Гэтым разам Мета звальняе амаль што 10%, это 8 тысяч супрацоўнікаў, для таго, каб перанакіраваць гэтыя грошы ў кампенсаванне інвестыцый на шаі. Прычым мы мінулым разам я намагаўся палічыць грошыкі. Тут Мета напісала, што хоча ўкласці ў штучны інтэлект $135 мільярдаў. У мяне не зайшлася матэматыка. 135 мільярдаў раздзеліць на 8 тысяч, там не атрымліваецца сярэдні заробак супрацоўнікаў. То бок падаецца, што яны проста звальняюць людзей пад зручную нагоду. То бок трэба было зволіць, скараціць штат. Магчыма, праз тое, што іх аптымізацыі прайшлі праз шаі, але ўсё ж такі, гэта не гучыць як асноўная прычына звальнення. Не праз тое, што яны гэтыя грошы хочуць перанакіраваць у шаі. Хутчэй за ўсё... Частку, як бы. Не, зразумела, але гэта мізерная частка. Прычына іншая. Нейкая частка, так. Прычына, я думаю, тым, што трэба за нешта за токены плаціць нечым. Я насамрэч смеюся, так, але думаю, ці не чакае нас такая будучыня, калі мы рэальна будзем сядзець, ведаеце, у кампаніі менеджментам і думаць, каго нам звольніць з распрацоўшчыкаў, так, каб за гэтыя грошы іншым набываць токены. Не ты пра гэта хутчэй за ўсё будзеш думаць, а якім-небудзь тімлід, ім будуць даваць на каманду бюджэт, і ён будзе вырашаць наймаць там распрацоўшчыка ці наймаць агентаў, якімі будуць кіраваць распрацоўшчыкі ўжо ў камандзе. Рэальна цікава. Рэальна, і гэта рэальна магчымая будучыня вось ужо. Але, факт, 8 тысяч чалавек, глядзіце.
8? Тады 10, тут 8. Microsoft яшчэ 8 тысяч чалавек Не, хоча там было таксама 30 скараціць. нават. Там А, было 30? больше, да. 30? Капец. 50 тысяч чалавек. З іншага боку, на фоне ўсіх лай-офаў, так званых звальненій за апошнія 4 гады, гэта не так і шмат. Я глядзеў, там штосьці парадка некалькі сотен тысяч людзей звольнілі менавіта з высокатэхналагічных сфераў. То бок гэта на фоне, ну там, десяткі адсоткаў, не так шмат. Але ну все роўно праз шаі. Ведаеце, яшчэ вось, калі пабачыла навіну, зразумела, што як быццам бы гэта так сумна, але ўжо ставішся да гэтага больш роўна. І ад гэтага яшчэ больш сумна, таму што навінаў пра гэта так шмат, вось тады звольнілі там 30 тысяч. Цяпер вось, і мы дагэтуль весь час, і як быццам бы ты прызвычайваешся ў нейкай ступені да гэтых навінаў, і так ужо няма такога страху, як раней. Ну, як бы не за сябе агулам. Ну, нібыта Гэта- не адчуваецца, што столькі людзей на рынке. Ну, нібыта стала складаней працу шукаць, але вось не на столькі... Ну, ты глядзіш на гэтыя лічбы, думаеш, ох, ніфіга сабе, 50 тысяч топавых распрацоўшчыкаў з топавых кампаній трапілі на рынок. А потым ты Ну, выходзіш але на рынок, а там ну, Так это ёсць американский вакансіі. рынок. Ты же не выходишь на американский рынок. Ну, чаму толькі амерыканскі? Это не, ну, Мета, яна не толькі ў Амерыцы ёсць, Microsoft не толькі ў Амерыцы, Oracle таксама не толькі ў Амерыцы. Там, дарэчы, не сказано на навіне, у якіх краінах гэтыя скарачэнні былі. Мне падаецца, самыя дарагія распрацоўшчыкі ўсё ж такі ў Амерыцы, але Ну, але іх там Давайте. звоніць прасцей, так. Давайте я вам лепш раскажу пра паэтычную камеру. давай, канешне. Лучыкі святла ў падкасці. Новая Хвалюйся, рубрика. што ты 4 гадзіны будзеш сядзець. Потым адзін. Як мы пойдзем. Не, я думаю, што мы такі развітаемся о 19-й, і ў 19:03 Женя вернецца. Ну што, ну добры жарт. Жарт добры. Мне гэтыя акуляры просто вельмі весёлыя. Я зараз надзеў акуляры жоўтыя, усім раю. Яны просто робяць свет вельмі весёлым. Супер класна, увесь свет жоўценькі, такі нібыта летом. Может, ты там штосьці п'еш вось увесь час, і мы не ведаем. Што там? Давай пра фотоапарат. Нафіг гэтае звальненне. Гэта не проста фотоапарат, гэта паэтычны апарат, фотоапарат. Карацей, будзе агляд новага шаі-гаджета, мы ўжо столькі ўсяго абмяркоўвалі, столькі з'явілася, і нават у Лёшы на там... І толькі я на набываю. Все аглядаем, толькі я набываю. Так, дакладна. Карацей, вось гэты фотоапарат у стылі Polaroid замест здымкаў піша вершы па матывах таго, што трапіла ў кадр. То бок націскаеш на кнопачку, камера робіць здымак сцэны, аналізуе яго з дапамогай шаі і прыкладна праз паўхвілінкі выдае на паперы кароткі верш. Тэкст друкуецца ў фармаце чэка, крышку дзіўна выглядае, бачыла фотаздымак, але ўсё роўна цікава. І карыстальнік таксама можа выбраць розныя стылі паэзіі, а сам здымачак ён не захоўваецца, то бок яго нідзе няма. У цябе ёсць толькі верш. Вось. Карацей, супер цікавая нейкая новая канцэпцыя і ідэя, але аглядальнікі адзначаюць, што сам гаджет, так, ён мае цікавы дызайн, і гэта ўсё вельмі незвычайна, але вершы часта атрымліваюцца павярхоўнымі і моцных эмоцый не выклікаюць, то бок усё роўна, ну, з тэкстам. Хто, а мы-то ведаем, як вершы. Як генеруецца шаі-верш. Вы сёння паслухаеце чаргова. Так там мадэлька выкарыстоўваецца старая. Там у артыкуле написано, што гэта GPT-4. Гэтая мадэль уже давно састарэла, а праект гэты адкрыты. Там ёсць спасылачка на GitHub рэпазіторый, гэта месца, дзе можна выпампаваць усе чарцяжы, ўсё, што трэба для гэтага праекту набыць. Там даволі таныя кампаненты. І можна просто потым падключыць новую мадэль. Гэта не складана робіцца. Як хтосьці зоймецца і не зразумее як, напішыце нам, мне можете напісаць. Падключым з вами GPT 5.5 і будзе генераваць шкоўныя вершы. Але, ну, цікавая ідэя. Мне падабае. Яна нібыта, ну, не патрэбная, але ў гэтым штосьці ёсць. Ты колькі ўсяго непатрэбнага замаўляеш? Палову. Ты чаго сёння такая строгая? Ядерная. Я памятаю, быў падобны праект. Там фотаздымкі рабіла генератыўная мадэль. Там ты наводзіў фотоапарат, але фотоапарат там быў умоўны.
там не было лінзы, там фотоапарат просто браў геалакацыю з інтэрнету тваю, браў панараму з Google Maps і па гэтай панараме генератыўнай нейрасеткай маляваў здымак і выдаваў гэты здымак як полароид. То бок фотоапарат бачыў геалакацыю твою, а тут нібыта вось чекі выдае. Ну, як творчы праект, гэта супер круто. З гэтага можна зрабіць NFT. Ну, калі ж мест не адпавядае, то ўсё роўна доўга з гэтым не нагуляешся. То бок глядзіце, пашчоўкаеш і... Робім мы такі фотоапарат на тутаку. Забіваем туды сістэмны промпт, які унікальны для нашага падкасту. І робім з нашымі слухачамі фотаздымкі на гэты фотоапарат, і яны атрымліваюць супер унікальную штуку, вось гэты чек, які ніхто ім не зробіць. Таму што і промпты яны не ведаюць, і тутакі не будзе, і нас там не будзе. І гэта вось такі цудоўны падарунак. Ён каштуе для нас капейкі, гэта цэнты. Але пакідае вельмі цікавыя эмоцыі. Зараз будзе ўнутраны жарт, і Лёш на касеты гэта все яшчэ запішам. Нашым слухачам. Собака. Правильно? Эмілька, я табе потым распавяду лор гэтага жарту, але я ўсё ж такі сабе захаваю спасылку на гэты фотоапарат, можа атрымаецца яго такі зрабіць. Сур'ёзна? Я думал, ты... Ну, окей, добра пахнет. Ребята, которые приедут на тутаку, вы не забудьте до Лёши подысці, падыходзіць кожную хвіліну знаходжання там і пытаць, дзе фотоапарат. У меня там уже дека кассетная стаіць год, ці два. Два ўжо, куды год. Ладно. Добра. Карацей, Эмілія, раіш всім карыстацца, правильно, такой камерай? Не, я так не сказала. Але мне падабаецца. Ідэя реально вось просто падумаць аб крэатыўнасці людзей. Я спадзяюся, гэта не ідэя ChatGPT, якую, ведаеце, згенеруй мне 5 крэатыўных ідэй, гэта была адна з іх. Я спадзяюся, што гэта все яшчэ людзі... Гэта ребята-дызайнеры придумалі. Ну, вось. Блин, прикол, слухайте, репозиторию 3 гады. Я толькі зараз уцяміў, што праекту ўжо 3 гады. І ён толькі зараз стрельнуў. Цікава. Ну, бо, па-першае, магчыма, яны неяк зараз сталі заўважнымі для медыа, бо, бачыш, мадэль GPT-4, гэта колькі? Год, нават больш таму. Больш, так. Ну, таму... Добра, ідзем далей. Тут любімая рубрика Эміліі. Зараз яна будзе вельмі задаволеная. Так і называецца, любімая рубрика Эміліі. Так і называецца. Я падчас яе хожу піць гарбату. Гыкаўшчына. Добра. Хуценька з Лёшам прабежымся па навінах В тэхнічных. сэнсе з Лёшам. Павыходзіла мадэляў. Павыходзіла мадэляў цікавых. Мне спадабалася мадэль ChatGPT Images 2.0, бо я не люблю, калі ёсць манапалісты проста на рынку. Так, да гэтага гэта была мадэль ад кампаніі Google, якая малявала малюначкі, тая самая Nano-Banana, таксама падаецца 2.0, так? Вось Яна называлася Gemini Image, напэўна, 2.0, штось такое. Ну, нешта там такое, так. Карацей, выйшла цалкам добрая мадэль ад ChatGPT Images 2.0. Вось галоўныя фічы: рэжым thinking у малюнках. Карацей, што, як мы все ведаем, мадэлі пачынаюць думаць перад тым, як рабіць, так, то бок выбіраеце thinking pro model, і гэтая мадэль пачынае думаць перад тым, як выдаваць пікселі. Вось, можа схадзіць у пошук за рэферэнсамі, праверыць саму сябе на адпаведнасць прампту. Вось, можа згенераваць цэлы альбом да 8 звязаных малюнкаў за раз. То бок можна коміксы генераваць ось так адразу. Вось, нарэшце пафіксілі тэксты. Вы, магчыма, памятаеце, што ў ChatGPT былі вялікія праблемы з тэкстамі. Вось. Там не проста пафіксілі, яна цяпер піша без памылак цалкам і не ставіць там нейкія недарэчныя кропачкі, у кароткае з 2 кропачкамі і ўсё астатняе. Яна можа пісаць цэлыя артыкулы. Ты можаш папрасіць яе напісаць выпуск часопіса, згенераваць на адпаведную там навіну нейкую. Ён табе згенеруе малюнак без памылак на беларускай, дарэчы, я не тэставаў, на ангельскай мове з часопіса. Просто вау. Дарэчы, трэба рэальна паглядзець з беларускай. Калі вы раптам нашыя слухачы і слухачкі спрабуеце, дайце знаць, яно добра працуе. Бо я памятаю, што з беларускай папярэдняя мадэль ChatGPT чаго толькі не рабіла. Але не тое, што трэба. Далей Knowledge Cut-Off, снежань 2025, то бок яна ведае сучасныя падзеі, бренды, дэвайсы, карацей, нашмат больш up-to-date, скажем так.
Вось інтэграцыя ў кодекс, таксама гэта для тых, хто піша код, вельмі Теперь класна. вы можете маляваць код. Так, можете маляваць, можете што хочаце рабіць з гэтым кодам. Вось, карацей. Класны апдейт, вялікі мажорны апдейт. Ну так. І вельмі. Ну і наступная буйная навіна от OpenAI. Яны выпусцілі акурат праз 2 дні GPT-5.5, наступная іх мадэль. Гэта адказ на Opus. Я не памятаю, мы про Opus атропікаўскі рассказывалі, распавядалі ў мінулым выпуску. Напэўна, не памятаю. Ну, карацей, у Антропіка выйшла свая мадэль новая, Opus 4.7, і OpenAI праз некалькі дзён выпускае сваю GPT-5.5. На сённяшні момант дзве гэтыя мадэлі, гэта самыя топавыя мадэлі ў свеце. Opus лепей за ўсё праграмуе, GPT-5.5 лепей за ўсё робіць усе астатнія рэчы. Адзнакі якасці ў мадэлі проста нейкія касмічныя. Плюс да гэтага і OpenAI і Антропік трымаюць у сябе ў закрамах нейкія мадэлі, якія мы яшчэ не пабачылі ў публічным доступе. У Антропіка гэта мадэль Mythos, якую далі там некалькім распрацоўшчыкам, увесь свет зараз баіцца, што гэтая мадэль зламае інтэрнэт. У Антропіка, у OpenAI гэта мадэль Spud, пра якую наогул нічога невядома на сённяшні момант. Вось такія навіны. Таму, як вы яшчэ на старых мадэлях сядзіце, то пераходзьце на Opus 4.7 і на GPT-5.5. І плаціць яшчэ больш грошай. Так, яны каштуюць. Ну, Opus, дарэчы, столькі ж каштуе, але ён больш токенаў хавае. А GPT 5.5 стала даражэйшая. Токены не таныя. Так, у мяне, ведаеце, у некаторых выпусках я баюся пра звальненне, потым я кажу пра вялікі кошт на токены, потым пра звальненне, ну, караці, у мяне вось так мяне кідае. Добра, а ў нас, каб Эмілія трошкі прыбадрылася, засталося не так шмат навінаў. Да чапіся ты ад Эміліі, ну, на гэтым блоку. Слухаю я вас, просто атрымліваю асалоду, думаю-то. Памятаеце, можа быць, такую кампанію Мета? Вось. Яны наркотики робяць, ці што? Не, не толькі. Карацей, магчыма, вы памятаеце, што калісьці яны рабілі шмат open-source мадэляў. Яны называюць Ой, тут нас будуць ругаць. Потому что это не open-source модели, а open нешта там ресурс, потому что их лицензия не open-source, их же там за коммерцыйнае пра выкарыстанне пры пэўных умовах трэба плаціць. Карацей, open-source для прыватнага выкарыстання, можна так сказаць, так, мадэляў. З зорачкай. Карацей, там, так, з зорачкай. Там было шмат всего. Яны спрабавалі open-source, яны спрабавалі closed source, яны спрабавалі хайрыць людзей за нейкія сотні мільёнаў даляраў. Асабіста Зак Марк Цукерберг спрабаваў шукаць людзей. Сышоў Ян Лікун, які ў іх таксама быў там галоўным, з'ехаў ва Францыю робіць там сваё. Карацей, штосьці там у Меты шмат всего адбывалася, і што ў нас? Атрымалася новая мадэль. Выпусцілі новую мадэль. Лёша незадаволены, не ў захапленні. Мадэль называецца Llama 4 Muse Spark. Не, Muse Spark. Llama 4 гэта папярэдняя версія. Прабачце. Так, Muse Spark. Так, там ужо няма Llama 4, так. Вось, ну што, Лёш, паглядзі на бенчмаркі. Ну, найлепшая мадэль у свеце. Да не, ну, жыдзенька яшчэ так вельмі. Я нагадаю гісторыю. Llama 4, як выходзіла, там павінна было выйсці 4 мадэлі, выйшла толькі 3, таму што самую вялікую мадэль Мета засаромілася паказваць свету, бо яна апынулася горшая за open-source аналагі. І яны на той час поставілі кропку, сказалі, што мы зараз перазбярэм каманду, сабралі гэту Super Intelligence Lab і сказалі, што вось зараз у нас новая архітэктура, авакада называецца, гэта ўжо не Llama, і мы зараз як выпусцім. У выніку яны выпускаюць Muse Spark па бенчмарках, амаль што ўсіх гэтая мадэль крыху лепей open-source-ных. І дзесьці даганяе закрытыя мадэлі, але не паўсюль. То бок гэта, ну, добрая open-source мадэль, але яна закрытая. Адзіны бенчмарк, які супер крута яна прайшла, гэта Humanity Last Exam. Гэта пытанні, ось якія збіраліся са ўсяго свету навукоўцамі, зараз лічыцца адным з самых складаных бенчмаркаў агульнага кшталту. Яго яна прайшла з вялікім адрывам, але там таксама спекуляцыі кажуць, што проста Цукерберг забашляў шмат грошай стваральнікам, і, ну, таму што там, ну, умоўна кажучы, топавыя мадэлі, там праходзіць гэты бенчмарк на 35%, а ў нейкай звычайнай мадэлі Muse Spark там 50%, гэта вялікі адрыў.
Ну і вось, і сітуацыя падобная на тую, што была з ламай 4. То бок яны так намагаліся выпусціць самую класную мадэль, церці ўсім нос, а ў выніку яны выпускаюць, і гэтая мадэль трымаецца тыдзень, ну, недзе каля топу, а потым выходзіць GPT-5.5, Opus 4.7, і пра Muse усе забываюцца. Я думаю, Цукерберг там просто сядзіць вось так свае волосы, просто выдзірае аскепкі гэтых волос. Слухай, а можа яна танная? Трэба паглядзець насамрэч на кошты. Бо ведаеце, мы так смеемся, а можа яна... Ну, можа быць, агулам окей, не, і да гэтага яшчэ не супердарагая. Всё, я цяпер буду ў кожную навіну прыносіць, а можа яно пытанне коштаў, бо для мяне гэта балючая тэма. Ну, з іншага боку, там архітэктура новая, і ўсё ж такі Humanity Last Exam вельмі добра пройдзены. Можа, там у архітэктуры штосьці класнае ёсць. Але закрытая. Яны яе закрылі. То бок яны выпусцілі не вельмі добрую мадэль, яшчэ і закрылі. Чаму яны закрылі? Ну, ці там камерцыйная тайна, што ў іх там нешта суперкрутое, ці наадварот, там няма чаго паказваць, там які-небудзь квін палепшаны. Ну так, неяк у апошнім часам адметы не бачым рэвалюцыі, але бачым новую мадэль. То бок, нешта робяць, нешта працуюць. Я за канкурэнцыю, я за, каб было яшчэ больш кампаній. А яе пакуль што няма адкрытым API. У сэнсе, пакуль што там закрыты доступ толькі. Ну, так, напісана, рабілі ў першую чаргу для сваіх прадуктаў. Добра, што яны круцяцца. Памятаеце заўсёды гісторыю з Гуглом, у іх там быў бард недарэчны, і ўсе не верылі, што Гугла атрымаецца, а потым яны сабраліся і зрабілі нармальна. Хаця зараз у іх таксама праблемкі, але я думаю, ўсё добра будзе. Можа, і ў мета так адбудзецца. Ну. І будзе нам, Лёш, яшчэ адзін ашынічак, які можна выбраць. Іншы. Ну, так, ружовенькі адметы. Наконт ашынічкаў, кітайская ашынічак таксама трэба ўзгадаць. У Кітаі выйшла самая магутная ў свеце open-source мадэль. Ну, ось у гэтай навіне ўсё добра. Нават не добра, это просто ось Кітай. Яны выкладаюць open-source мадэль, яна самая моцная ў свеце, яна даганяе топавыя закрытыя мадэлі, у тым ліку Opus 4.7, у тым ліку GPT-5.5. Гэтая мадэль называецца DeepSeek V4. Гэта тая самая кампанія, якая выпусціла ў свой час DeepSeek R3, які абрынуў рынок акцый амерыканскіх, бо свет не чакаў, што адкрытая мадэль сможа дагнаць закрытыя мадэлі. Вось тут ты же самы момант, яны доўга не выпускалі ніякіх мадэлей новых вялікіх, а тут выпусцілі 4-ю версію. Яна супер здаравенная, гэта, напэўна, самая гіганцкая мадэль з open-source, якія сёння існуюць. Яна супер крутая па якасці. Яе ўжо можна разгортваць там сябе дзесьці ў падвалах на сваіх серверах і атрымліваць якасць, ну, прыблізна такую ж, як давалі нам мадэлі папярэдняга пакалення Opus 4.6, GPT-5.4. Самі дипсікаўцы кажуць, што так, мы не дагналі яшчэ топовых гульцоў, але мы адстаем на 2 месяцы. Ну, 2 месяцы гэта фігня. І пры гэтым гэтая мадэль падчас працы, яна таннейшая за тыя, якія яна дагнала. У разоў 30, а то і 40. І вось пытаннічка. Нам тут намагаюцца гэтыя токены прадаваць і пастаянна падвышаюць кошты. А Кітай такі, трымайце, запускайце ў сябе і забійце на ўсё астатняе. Прычым DeepSeek настолькі гікаўская кампанія, яны, калі гэтую мадэль рэлізілі, вось як OpenAI рэлізіць з антропікамі, яны такія збіраюць там нейкую канферэнцыю, там просто шум вакол, там прыгожыя нейкія людзі, ўсё там распавядаюць. Пасля канферэнцыі ты яшчэ там гадзіну чакаеш, пакуль гэта ўсё раскоціць. Як DeepSeek сваю мадэль выкідуе? Просто нейкі выпадковы хлопец на Reddit заўважае, што мадэль з'явілася на Hugging Face. Хлопец заходзіць на афіцыйны сайт DeepSeek, а там нават артыкул не абнавіўся, там старая мадэль вісіць, трэцяя. То кітайцы такія, все, выклалі, адчапіцеся, мы пойдзем далей працаваць. Ну, вось такая навіна. Не, ну вау. Просто вау. І вось я абяцаю, я апошні раз скажу пра кошты ў сённяшнім падкасці, але 50-100 разоў розніца. Ну, гэта самымі топовымі мадэлямі. З тымі, з якімі яна параўнальная, там ўсё ж такі меншая розніца, але ўсё роўна гэта дзесяткі разоў. Нічога сабе. І, ну, ты сам можаш гэтай мадэлі запускаць. Гэта не тое, што ты ідзеш і грошыкі OpenAI плаціш. Можаш там сабе сервер арендаваць і гэтую мадэль развернуць, і будзе она ў цябе працаваць.
Вау, Офігеть. круто. Ай, китайцы. Молодцы. Что сказать. Радуюся за Емеля. беларускіх студэнтаў. Но поедете туды вучыцца, як рабіць такія мадэлі. Ну, Вау. Эмілія, а што там яшчэ ў Кітаі адбываецца? давайте до наступнай рубрики. Так, спартыўны. Спартыўна, дарэчы, можна перайменаваць сёння. Так, спартыўна. У нейкай ступені. Ой, гэта класная навіна. Адна з самых гучных тэхналагічных. У Пекіне правялі паўмарафон, дзе разам з людзьмі ўдзельнічалі гуманоідныя робаты. Гэта ж не ўпершыню, так? Але што Другі. сенсацыяй сталася, тое, што калі, напрыклад, летась частка гэтых робатаў нават да фінішу не дабягала, то цяпер амаль палова робатаў пераадолела 21 кіламетр. І робат пабіў чалавечы рэкорд. То бок ён прыбег за 50 хвілін, там, колькі там секунд, не памятаю, а чалавечы рэкорд гэта 56 хвілін, 21 кіламетр. І тут я прыгадваю, як пасля вечарынкі бегла вось апошні свой забег на 10 кіламетраў і прабегла 10 кіламетраў за гадзіну і ледь не памерла ў тым лесе. І Евген такі: Эмілія, дзе ты там бегаеш? Вось я так і бегаю. А ў той час паглядзіце, што адбываецца, што адбылося ўвогуле за год, які гэта прарыў просто, вау. Чакаю. Яны ж не па лесе бегалі, хай бы ён яшчэ і па лесе паспрабаваў пабегаць. Ну так, Лёша, ты добры сябра, ты шукаеш мне апраўданні, але так не працуе. Карацей, перамогу атрымаў робат, распрацаваны кампаніяй Honor. Вынік так, 50 хвілін, 26 секундачкаў. І гэта... Вау. У спасылачках будзе відэа, калі ласка, паглядзіце, як гэта выглядала, таксама як яны бягуць, з якой хуткасцю, як гэта выглядае, і гэта страшна. Ну, я класна, і пішуць, што прабачце, дагавору пра ногі, таксама зайздрошчу, робаты атрымалі ногі даўжынёй каля 90-95 сантыметраў, таму ім як бы лягчэй, у мяне няма, напэўна. А гэта даўгія ці кароткія? Не ведаю. Пачакай, ну я ўяўляла, што гэта доўгія ногі. Окей. Ладно, трэба памераць. Каб крышачку вас супакоіць, гэтыя робаты ўсё ж такі рабіліся кампаніямі адмыслова для гэтага паўмарафона. То бок яны, большая частка гэтых робатаў умеюць толькі бегаць ва ўмовах гэтага марафону па добрай дарозе. То бок калі яны нават дагоняць, то яны біць яны нічога не зробяць, бо яны не умеюць біць, і яны з аўтаматам не прабягуць столькі, ці проста будуць завальвацца. Ну і кампаніі, там дзіўная кампанія Honor, яна робіць тэлефоны. Ну, яна робіць прамысловых робатаў, але вось у нас у навінах, напрыклад, Honor ніколі не з'яўляўся, бо яны не робяць антрапаморфных робатаў шырокага прызначэння. І тут падмена паняццяў адбываецца. Мы чуем, што робот уже бегае хутчэй за чалавека, значыцца, ён нас дагоніць і нас там заламае. Хаця робот, які нас дагоніць і заламае, гэта робот шырокапрофільнага прызначэння, там ёсць шмат хібаў у гэтых робатаў, іх акумулятары нашмат хутчэй саджаюцца. Яны просто там не умеюць так добра бегаць, таму што іх там больш танныя нейкія рухавікі і ўсё астатняе. Но з аднаго боку. З іншага боку, зразумела, што гэтую тэхналогію там пройдзе год-два і ўжо і ў звычайных робатаў уставіць, якія будуць нас заламваць. Ну, карацей, то парадаваў, а потым такі, ну, вас ўсё роўна дагоніць. Ну, гэта сэндвіч метад, не? Дрэнна, добра. Не, наадварот. Добра, дрэнна, добра. Ой, а ведаеце, што яшчэ бачыла? Не ўключала ў навіну, проста бачыла, і мне гэта таксама напалохала. Вось у Кітаі з'явілася... Ну, там, прынамсі, жанчына была робот, але толькі верхняя частка, вось, которую можна паставіць на стол, то бок, напрыкладна, па плечы, ведаеце, гэты такія, ну, па сутнасці, вось бюсты, так? Так. І яна выглядае як сапраўдны чалавек, у яе ёсць прыкладна там 200 эмоцый, і ты можаш їй проста размаўляць, і гэта проста жудасна. То бок, яна можа з тобой размаўляць, яна можа рэагаваць, і гэтыя 200 эмоцый, у мне, можа, столькі няма. Ладно, жартую, залежыць ад. Вось, таму карацей. Ну, гэта пакуль што гэта ўсё штучная вытворчасць. Вось калі мы такіх робатаў, такіх жанчын зможам набываць там за кошт машыны, я не ведаю, ну, то бок за кошт, які там ты год збіраеш 2 гады і набываеш, тады можна будзе хвалявацца. А пакуль гэта каштуе там $1 мільёны, то ну, мы гэта... Ну, Лёша, это колькі? Праз год ужо можна трэба будзе хвалявацца. Мы тут хутчэй, ведаеш, звярніце ўвагу на прагрэс. Ну так. За год што змянілася. Так, мы з вами
глядзелі, падаецца, папярэднія былі гульні 10 летам, летась, не? Роўна год І- таму быў, так, былі гульні. І паглядзіце, якая розніца, 50 хвілін. І зноў жа такі паўтаруся, паглядзіце відэа, як гэта выглядала. Вау. Добра, я працягну, бо у нас шмат насамрэч пра робатаў. Наступны робат, які таксама відэа будзе ў апісанні, калі ласка паглядзіце, Unity 3. Мы ўжо шмат разоў прыносілі вам гэтую кампанію. Яна вядомая тым, што робіць бюджэтных робатаў. Яна робіць робат-сабак даволі танных, яна робіць антропаморфных робатаў даволі танных. Вось, мы ўжо некалькі разоў расказвалі. Так вось, яны выклалі відэа на іх афіцыйным YouTube-канале пра робата Unity 3 на роліках і колах. І гэта рэальна робат, які ездзіць альбо на роліках, альбо на колах. І што яны там вырабляюць? Як хутка яны гэта робяць? Як складна яны гэта робяць? Я проста ў шоку. А што-небудзь яны могуць рабіць карыснага яшчэ пры гэтым? Пакуль не. Даганяць людзей з аўтаматамі. Ну. Даганяць іншых робатаў. Мне падаецца, што фокус пакуль на тым, каб гэтыя робаты навучыліся без праблем, ведаеш, ездзіць, бегаць, як мы гэта не назвалі, так, перамяшчацца ў прасторы, а потым ужо будуць наверх накідаваць дадатковыя фічы. Але ну гэта выглядае як, ну не ведаю, як мастацтва нейка, ну то бок вось проста гэтае відэа, калі паглядзець, Заліпаеш, так? заліпаеш абсалютна. І страшна, і захапляешся, і ввогуле вось неяк так сидзіш, тыпу, што? Ну і ведаеце, я не здзіўлюся, калі гэта робіць там праз 2 тыдні з'явіцца за $10 000, так, і не ведаю, его можна будзе ўжо пасылаць у Не, краму. так гэтага Unity 3, канкрэтна гэтая мадэль, она каштуе до 20 000, она прадаецца у іх на сайце, толькі трэба колы прыкруціць. Можа, яны як аддон, як дапаўненне зробіць калісьці гэтыя колы. Можа, там колы 25 яшчэ. Мы свае зробім. Ну, карацей, Вось, Евген, у тебе там мы бачым на відэа за табой. Але, Эмілька, ведаеш, што на колах гэты робот бы цябе ў лесе і абагнаў, і перагнаў яшчэ 2 разы. Ну, то бок, сэнс колаў у тым, што яны больш праходныя Я ў вялікай разумею. колькасці умовах. і На ступенькі. і больш хуткія таксама. І больш хуткі, і на ступенькі можна на гэтых колах заходзіць, як гэтыя колы Так. будуць амартызаваць. То бок, там такое. Дзякуй, Лёша, ты ўмееш падтрымліваць. Акурат бяжым, гэты бег у нас будзе забег 9 траўня. На дрэвы трэба лезть, ён на колах наўрад Вось, ці вось і на дрэвы. Хаця рукі. Ай, ладно. Забег. Напомніла мне, нагадала. Я ўжо забыўся, як пра страшны сон пра гэты забег. Я не Так ведаю, распавядь. чаму, До але 9. я зараз падумаў пра фільм «Я легенда». Не ведаю, чаму, ён не вельмі сюды пасуе, так, але сэнс у тым, што ты хаваешся ў хатах, так, а звонку проста адбываецца канец, і вось гэтыя роботы ездзяць так, на так. роліках, на колах, Ты бегаюць, чакаеш, пакуль 50. все просто заціхне, так? Пакуль Так. будзе ціш стаяць. Так, пакуль Не, можна ты будзе- робіш фотаздымачкі і чытаеш верш потым. Вот Паэтычнай всё, што камерай. застаецца. Насамрэч, яшчэ будзе адна навіна, напэўна, яшчэ больш жудасная, але пакуль паслухаем цікавую і смешную навіну. Пра дзікоў. Пра Можа, дзікоў. таксама Эдварда трошки- Вархоцкага. Трошечку з барадой гэта навіна. І не сам актуальна, напэўна, ўжо многія паглядзелі ролик, который ж там шырока разышоўся і у польскіх медыа, і далей таксама, калі ў Варшаве робот ганяў зграю дзікоў, просто па вуліцах крычаў на іх і просто як бы адганяў у лес. Можа быць, хто па-за Польшчай раскажу, што ў Польшчы ёсць такая справа, што дзікі ходзяць просто па вуліцах, гэта, напэўна, Варшава, і ў бок Гданьска гэта актуальна, так? У Катавіцах Ва у нас Вроцлаве. таксама шмат было. А, так? Мгм. Просто ва Вроцлаве ні разу не бачыла. Вось, ну, напэўна, то так і няма. Карацей, ёсць такая праблема, што ходзяць дзікі, я не ведаю, наколькі яны могуць быць небяспечнымі, напэўна, Яны больш бяспечныя, чым Беларусі, як што. Я думал, ты Ага. скажешь, чым беларусы. Вось, і робот, которого завуць Эдвард Вархоцкі, вось выконвае такую функцыю, ён просто ганяе гэтых дзікоў па вуліцах Варшавы. Больш за тое, ён лічыцца робатам-інфлюэнсерам, таму што ён камунікуе з людзьмі, неяк узаемадзейнічае. Вы бачылі, як ён па Ісці барах, на вуліцах па жабках ходзіць? Это капец. Там Колькі яго увагі прыцягвае. Яго запраграмавалі, каб ён яшчэ на польскай мове сварыўся так смачна вельмі. І ён заходзіць там ён- нейкі бар, там пачынае сварыцца. Памятаю, дарогу пераходзіў недзе неправільна перад паліцыяй, нешта на паліцыю там крычаў. Капец просто. То бок ён крычыць на паліцыю і на дзікоў. А паліцыя ж думала, нічога ён- зрабіць не можа, гэта ж не чалавек. Ну, што ты там, не штрафуеш яго.
Не, ну клас, карцей такая забава для варшаўскіх ребят. Вось клас, ты кажаш, так, бо табе весела, так, бо сёння ён вось такі, вось ён дзікоў ганяе, і гэта смешна. Па-першае, для дзікоў гэта стрэс, а па-другое, а што А што далей? гэта ты за дзікоў упісваешся? А мне не стрэс, калі я дзікоў бачу. Ой, слухай, дзікам бабую. Дзікі гэта такія жывёлы, для якіх гэта не стрэс. Яны тут збеглі, таму што ім проста не цікава. Каб яны Просто не адчулі стресс, смешна. ад гэтага робота ўжо б нічога не засталося. Я табе так скажу, будзік Ну, дурны можа быць. у гэтым Не, але плане. давайте подумаем, ну, глядзіце. Ну. Яшчэ раз, мы сядзім з вами і расказваем, як робот, які ўмее размаўляць, які ўмее які ўмее бегаць, Ага, у якога ёсць Ганяе. свой артыкул на Вікіпедыі, дарэчы. нават так. Так, Гаспадара Эдварда? так, я скінуў вам. Я зрабіў, я стварыў. Вось. То бок настолькі гэта унікальна, а мы з вами ўжо сядзім такі, ага, класна. Так, Гэта унікальна. І просто вы можете заўтра вось, не веду, прыехаць у Варшаву, насамрэч такіх будзе больш і больш кейсаў таксама, так што вы ідзеце і просто побач будзе ісці з вамі просто робот. І што вы? Ну, Да я адмыслова в Варшаву поеду, каб са спадаром Эдвардам пазнайоміцца. Так, то бок реально вось, і вы будзеце ісці вось па ходніку, і все, і будзе вам ісці просто робот на сустрэчу, што вы? Ну, скажаце, ну добра, робот ідзе, Эдвард ідзе па сваіх справах, я па сваіх. Слухайце, якая мэта? Вот мне цікава. Я думаю, Ну. вось гэтая мэта просто фан. Не, ну фанам робота гэта каштуе немало грошай і запраграмаваць яго каштуе часу. То бок хлопцы, якія яго зрабілі, Барташ, Ідзік і Радаслав Гжелачык, яны ж, напэўна, мелі нейкія камерцыйныя. Не, ну я думаю, рабіць нам рилсы, тиктоки. То бок для інфлюенсу, так? Так, я думаю, так. Мне спачатку падавалася, там раней на гэтым робаце вісеў яшчэ нумар тэлефона. Я думаў, што гэта проста кампанія, якая ў арэнду гэтых робатаў здае. А, можа быць, дарэчы, так. Каб ты Але, себе ну, паставіў прызнаць, нейкую не. краму і зняў Ну, з так. ім нешта. Ну, цікава. Добра, ідзем далей, бо у нас яшчэ трошкі роботаў. Мы абажаем роботаў, як вы маглі заўважыць, і шмат чаго адбылося. І зараз я ўвогуле чытаў і ці глядзеў нейкі ролик, дзе кажуць, што зараз, тыпу, ChatGPT момант для роботатэхнікі. То бок зараз прям бум ўсяго і вельмі моцна это все развіваецца. Карацей, чамусьці наш Шаі вырашыў не перакладаць назву артыкула, але сэнс у тым, што кітайская армія выкарыстоўвае ўжо роботаў для вайны. Менавіта для зброі, для выкарыстання зброі, да страляніны, для выкарыстання гранат і так далей. І гэта выглядае жудасна. Это выглядае проста жудасна. Таксама будзе відэа, паглядзіце. Робасабакі, праз якіх Лёша некалькі разоў казаў так, што сядаць гэтаму, ці там паставіць на спіну гэтай робасабакі кулямёт, так, ці аўтамат. Чакай, гэта выпрабаванне. Мы зараз не гаворым пра рэальнае. Выпрабаванне. Так. Просто гэта палігон, дзе яны тэстуюць гэта ўсё. Але вы проста паглядзіце, што там адбываецца. Там рэальна адбываецца, я не ведаю, як гэта па-беларуску лепш сказаць, наступательная аперацыя, так, то бок баявыя як бы дзеянні, так, і гэта ўсё роботы ідуць, так, то бок едзе аўтаномны міні-танк, бяжыць сабака. Прычым цікава, што гэта робасабака, у яе на спіне, як бы так, зверху прычэплены гэта аўтамат, ён проста перавернуты і з такім простым механізмам зроблена так, як нажымаўся на гэты курок. То бок ніяк аўтамат пад гэта не перараблялі. Вставляецца просто звычайны аўтамат і пагнаў. Я ў шоку. Значыцца, кожная машына прасоўваецца з хуткасцю да 15 км на гадзіну, нясе карысную нагрузку да 25 кг, пераадольвае перашкоды вышынёй да 30 см. Значыцца, так, на няроўным рэльефе таксама могуць перасоўвацца. Вау. Ну не, тут не вау. Ну там же... Вау такім негатыўным. Давайте я вам подкину не вау. Там сэнс гэтых роботаў не ў тым, што яны такія магутныя, такіх магутных роботаў. Ну, мы ўжо давно бачылі, у сэнсе, яны там год існуюць. Сэнс у тым, што гэта рой роботаў. То бок яны могуць аўтаномна працаваць у групе без кіравання знешняга. І у іх у роі гэтым ёсць адпаведныя ролі, у іх ёсць выведчыкі, якія ходзяць па тэрыторыі, ствараюць мапу. У іх ёсць танкі, якія носяць гэтыя пулемёты і страляюць. У іх ёсць
усялякія іншыя ролі. Лагістычная падтрымка. Так, лагістычная, то бок каждая сабака адказвае за сваю нейкую ваенную справу, і яны могуць як суцэльны арганізм працаваць у полі без аператара. Там патрэбен аператар, каб аддаць приказ аб знішчэнні цэлі, і ўсё. Все астатняе робіць сама група. То бок гэта раевы інтэлект. Тое, што мы бачылі ў кніжках, і тое, што ў жыцці, пакуль што мала дзе прымянялася. Раевы інтэлект хацелі прымяняць у гарадах, каб там рабіць разумныя якія-небудзь лямпы на вуліцах, ведаеце, асвяшчэнне трасы. Асвятленне, дзякуй. Асвятленне трасы, але не ў ваенных мэтах. А тут цэлыя раі. То бок аўтаномныя сабакі. Дадаць яшчэ дронаў, так? Бо таксама гэта вельмі важна. І дроны іх падтрымліваюць. Так. Тут застаецца проста аддаць ім магчымасць самім рабіць вырашэнні, і ўсё. І гэтыя штукі можна проста запускаць у поле, яны будуць там месяцамі хадзіць, самастойна рабіць свае задачы. Месяцамі, зразумела, з тым улікам, што яны будуць дзесьці там падзаряджацца, але гэта таксама не складаны навык. Гэта страшна, гэта новая галіна. Вельмі кепская навіна. Гэта тэрмінатар. У пэўным сэнсе. Сцэнар тэрмінатара. У мяне зараз у галаве толькі адно слово. Пачынаецца на «т», сканчваецца на «айвань». А я думала на «п» і сканчваецца на «ц». Не. Реально, я думаю про Тайвань. Мне страшно. Тое, што Тайвань так будуць захватваць. Так, у сэнсе, што гэта будзе... Калі гэта будзе, то гэта будзе так. Я думаю, што гэта вось... тым ліку робіцца для гэтага. Магчыма. Давайте не забываць, што Кітай у нашыя войны ў Еўропе тут пакуль што не ўключыўся, але як ён уключыцца за якую-небудзь старану з такой тэхналогіяй, то гэта будзе фіаска. Не для Кітая. Жудасная тэхналогія, але сапраўды паглядзіце відэа каротенькае. Шок. Добра. Эмілія, што там у нас яшчэ за... Можа, нешта больш мілае? Пасля такой навіны я тут такая: ой, рыбку робота стварылі. Як? Добра, стварылі рыбку робота. Спадзяюся, яна хаця б баявая. І так, я спадзяюся, яна можа там падводныя лодкі тапіць, штосьці кшталт такога. Пакуль што не, але праз год паглядзім, дзе будзем. Так, інжынеры стварылі робота, які выглядае і рухаецца як рыба аравана. Гэта вядомы від доўгай і гнуткай рыбы. То бок і раней у ваду запускалі усялякае рознае, але пытанне нават не знешняга выгляду, а руху, таму што вось гэтае... Таму што падводныя роботы, яны там шумяць, яны парушаюць экалагічнае асяроддзе і, прама заўважнае там. А гэтая рыбка-робот, яна выгінаецца як сапраўдная. І плавае вельмі павольна, ціха, можа маскіравацца сярод жывых рыб. То бок гэта прама вельмі шмат магчымасцяў адкрывае для, у тым ліку, вывучэння свету марскога. Вось, таму... Так, я тады накінуў. 20 метраў у глыбіню, 2 кіламетры на гадзіну, працуе 12 гадзін. То бок яна можа на 20-метровай глыбіні 24 кіламетры праплысці. А значыць, яшчэ наважыць там 3 кілаграмы. То бок на яе з такой вагой можна яшчэ штосьці на грам 300, я думаю, павесіць, і яна не заўважыць. А значыцца, што гэта вось вам гатовая шахедная рыбка, якая маскіруецца пад звычайную... Рыбка-шахедка. Адчапіся ад маёй рыбкі. Не, яна... Ладно. Гэта іншы сусвет. Карацей, так, будзем вывучаць падводны сусвет, правда? Але гэта ж не то, вось, класна, гэта не толькі пра гэтыя гуманоідныя формы, пра жывёльныя таксама. Можна уявіць сабе, што з гэтай рыбкі зробіць асістэнта для плавання, напрыклад, для дзяцей. Уявіце сабе, што там дзіцё вучыцца плаваць, ныряць, ці проста там хтосьці вучыцца. І з ім такі асістэнт рыбка, якая дапамагае, не ведаю, можа на гадзіннічак які-небудзь на шлеза ўвагі яму, штосьці такога кшталту. І ведаеш, вось, кажучы пра у бок гэтай ваеннай тэмы, можа быць, нічога на яе не павесіць, але, напрыклад, як выведка, як нейкія там разведвальныя задачы, канешне, лёгка, калі там не ўжо гэта выкарыстоўваецца. Сама туды полезла, ладно. Але цікава, я таксама працытую тут з артыкула, такія
медатыўная, но не важна. Карацей, такія роботы, як гэтыя рыбкі, могуць стаць альтэрнатыўнымі жывымі істотамі у дэкаратыўных мэтах і нават крыху знізіць попыт на вылаў дарагіх відаў з дзікай прыроды. Цікава? Ай, ну гэта абздура. Не? Что у тебя плавая рыбка-робот, а не живая? Ну. Не, ну, наогул, што мы... Ну, карацей, если калі рыбкі загінаюць, іх мала засталося, навошта іх наогул лавіць, я не разумею. Не, ну, каб у цябе прыгожа было дома. Ну, добра, а тыя людзі, якія гэтых рыбак вылаўліваюць, то, мне падаецца, у іх ужо з сумленнем усё не так добра, і наўрад ці яны будуць там разменьваць сапраўднае адчуванне. Попыт, правда? Калі не будзе попыту, то не будуць яны іх лавіць, бо іх не будзе каму прадаць. Так? То калі ты себе дома будзеш такую рыбку замест жывой садзіць. Калі цябе замянілі штучным інтэлектам, ты сядзіш дома без працы, і, напэўна, табе трошачку весялее ад разумення, што цябе плавае жывая рыбка, а не рыбка-робот. Ну так, ну так. У нас тут ёсць рыбкавед галоўны, там паслухаем. Так, то кінаведы і рыбкаведы. Вось так мы і сабраліся. Давай, Лёш, што там далей у нас? У нас далей рознае. Цікавая навіна. Давайте крыху здалёк пачну. Ёсць такая ідэя даўно ўжо ў навукоўцаў, якія мадэлі навучаюць, навучыць мадэль на дадзеных да пэўнага году. То бок ідэя ў тым, што мы, напрыклад, бярэм артыкулы якой-небудзь газеты папулярнай часопіса да 1930 года, напрыклад, у нашай навіне, і на гэтых дадзеных навучаем мадэль з нуля. Ну, адпаведна, дадзеных гэтых малавата, там яшчэ збіраецца шмат карпусоў кніг, але сэнс у тым, што мадэль навучаецца на дадзеных, якія вось лімітуюцца пэўным годам. І што далей з гэтымі мадэлямі робяць? Па-першае, з гэтымі мадэлямі проста цікава паразмаўляць, бо ты размаўляеш, напрыклад, нібыта з чалавекам з 1930 года. У іх лексіка іншая, у іх мірапогляд іншы, светапогляд іншы. А другое цікавае выкарыстанне, такія мадэлі тэстуюць на магчымасць прадказанняў. Таму што мы ведаем, што ў свеце здарылася за наступныя 90 гадоў, гэтыя мадэлі не ведаюць, і іх пачынаюць пытаць. Там, напрыклад, быў эксперымент з мадэлю, якую навучалі да 1910 года, яна не ведала пра спецыяльную тэорыю адноснасці, пэўна так будзе правільна. І гэтая мадэль змагла крок за крокам вывесці яе, хаця яна пра яе не ведала. Ну, не тое, каб вывесці, але патлумачыць. То есть, такім чынам звычайныя large language models могуць пратэставаць на наяўнасць прадказальных магутнасцяў. Ось, і там шмат усякіх эксперыментаў, і што цікава, гэтыя мадэлі даступныя для нас з вами. Ось навіна ў тым, што выйшла чарговая мадэлька, называецца Толкі 1930, і яна маленькая, яе можна запусціць на камп'ютары, у якім ёсць 16 гігабайт аператыўнай памяці, і паразмаўляць з ёю. Мадэль гэтая навучалася на дадзеных з часопісу New York Times, наколькі я памятаю, да 1930 году на ангельскай мове. Таму як вы валодаеце ангельскай і хочаце ось у тым свеце апынуцца, паразмаўляць з людзьмі з таго часу, то гэта выдатная магчымасць паспрабаваць гэта зрабіць. Але вось такая ідэя, як вам такая ідэя? Навучаць мадэлі, нібыта у вас ёсць чалавек з таго часу, ён нічога не ведае пра сучаснасць. Мне падаецца, афігенная ідэя. І нават мне менш цікава паразмаўляць з чалавекам адтуль. Так можна пачытаць кніжкі аўтараў таго часу. Але мне цікава сапраўды вось гэтае, ці змогуць яны дайсці да таго, да чаго мы дайшлі. Не? Як людзі. Калі вось не ведаю. Добрая заўвага. Ты сказаў дайсці да таго, да чаго мы дайшлі, і адно з адгалінаванняў цікавых. Людзі прыдумляюць альтэрнатыўныя сусветы. То бок, а давайте мы навучым гэтую мадэль там да часу, калі вынайшлі тэорыю адноснасці Эйнштэйн, але вось дадзім ей крыху іншыя дадзеныя. Паглядзім, як свет мог бы развівацца ў разуменні гэтай мадэлі, калі б у нас там, не ведаю, не было электрычнасці, не было б тэорыі адноснасці. І такім чынам мы можам паглядзець, як мы маглі б развівацца, і можа штосьці для сябе таксама новае ўзяць. Пакуль што гэтыя мадэлькі ўсе маленькія, ну, вельмі маленькія, але як з'явяцца мадэлі памерам з сучасныя топавыя мадэлі, якія будуць на такіх будуць такімі власцівасцямі валодаць, то можна будзе сапраўды нешта цікавае пра чалавецтва дазнацца.
Але тут есть праблема. Просто дадзеных за 1930 год так мала, што гэтага не хопіць, каб навучыць вялікую мадэль. Так, і калі іх нават так мала, каб навучыць мадэль па-ангельску, то ўжо мы нівогуле не кажам пра любыя іншыя мовы. Зусім. Але вось такі эксперымент. А ведаеце, я падумала пра факсімільнае выданне нашай Нівы. Не ведаю, у якіх бібліятэках яшчэ ёсць, но у градзенскай бібліятэцы дакладна ёсць гэтыя вялікія кнігі. Па-перша, там прыгожая вельмі бібліятэка, і гэта вялізныя кнігі, дзе сабраныя ўсе нумары нашай Нівы. Ну, можа быць, не памятаюць усе, але гэтых кнігаў многа, яны сапраўды вялізныя. І вось ты можаш паглядзець, проста чытаць, пра што пісалі тады. І я думаю, вельмі цікава было б ведаць у нашым гэтым беларускім кантэксце, і ці, напрыклад, тэарэтычна ўвогуле можна выкарыстоўваць факсімільнае выданне нашай Нівы. Можна. Там так это і рабілі, там алічбоўвалі звычайныя часопісы, і калі б у нас быў доступ да градзенскай бібліятэкі, у нас ёсць спецыялісты, якія маглі б это зрабіць. Гэта не складана робіцца, таму цалкам магчыма. А факсімільнае, гэта ты факсам слала ўсё туды, ці што? Факс-эмільнае. Факсимильная. А что там, Эмилия, у нас у ЗША адбываецца? Пачакай, ведаеш, я просто, калі захочаце, то потым таксама падрэжаце. У мяне просто пад рукой амаль што была вельмі класная рэч. Я часамі люблю знаходзіць розныя, напрыклад, там была рубрыка ў гэтых газетах, як наша Ніва, беларуская Ніва, розныя жарцікі ці вось што заўгодна таго часу. Вельмі цікава пачытаць гэта вось цяпер з 26-го года. Прабач, Еўгенія ўжо, неяк паслухаеш. Вось, гэта беларуская Ніва, нумар 10 за 1926 год, і маленькая нататачка называецца «Беларуская мова для дактароў». То бок, уявіце, 26 год, і нататка «Беларуская мова для дактароў». Для студэнтаў медыцынскага факультэту пры сканчэнні курсу устанаўліваецца экзамен па жывой беларускай мове. Студэнты, якія выявіць слабыя веды па беларусазнаўству, будуць затрымлівацца яшчэ на 1 год. Пастанову гэтую трэба шчыра прывітаць, бо ж новыя дактары павінны будуць абслугоўваць перадусім беларускую масу і мусяць ведаць мову сваіх кліентаў. 26 год напісана цікава, то бок з пункту гледжання сучаснага мовазнаўства тут як бы шмат памылак, але, канешне, гэта проста гэта і Тарашкевіца, і дзесьці, проста іншыя правілы, которые дзейнічалі да рэформаў. Вось, але гэта проста база нейкая. Вось уявіце, як гэта было 26-м. Блин, мне так это мозг подносіць, што мы можам чытаць стагадовыя тэксты, мы іх разумеем і цалкам разумеем. А вот, там няма культурнага моцнага адрознення. Есть. Так, і як бы было б цікава папрацаваць з гэтым з ШАІ таксама. Можа калісьці. Штосьці такое беларусі. Адразу вось як зробім фотоапарат такі, на касеты ўсё запішам, і трэцім ужо пунктам будзем. Не, трэцім у нас калайдер на Палесе. Прывітанне. Ведаеце хто? Ўжо потым это. Добра. У ЗША адзін чалавек, вельмі вынаходлівы, натрэніраваў ШАІ агента шукаць у сацыяльных сетках допісы, дзе людзі прызнаюцца ў невыплаце падатку, але не прызнаюцца, а розныя нібыта жартуюць. І вось гэты ШАІ стукач, трэба па-беларуску знайсці прыгожы адпаведнік, папросім гаспадарства напісаць у каментарах, што можна, ці можна замяніць слова стукач. Ён маніторыць соцсеткі і адпраўляе заяву амерыканскую падатковую на ўсіх, хто нават у жарт піша, што не плаціць падаткі, там скрыпты або нейкіх ставак. Вось, і такім чынам ён ужо напісаў, ці там склаў 4250 заяў, а яго і зарабіў вельмі шмат грошай. Плянуе. Пакуль не зарабіў. Не, ён ужо... Ён ужо прынамсі зарабіў. 30% ад сумы спагнаных падаткаў у якасці ўзнагароды ён павінен атрымаць, а плануе атрымаць больш за $500,000 сёлета у 26 годзе. Прыгожна. Як назваць такого чалавека? Даносчык, закладчык, інфарматар, ябеда. Сацыяльна адказны грамадзянін. Зараз мы правядом абрэвіатуру якую-небудзь. Сацыяльна адказны грамадзянін. САГ. А як вы ставіцеся? Гэта ж натуральна, даносы. Не, класна, ён паляпшае якасць, напэўна, жыцця, ён там вынаходзіць гэтае махлярства, ён класна прымяніў штучны інтэлект, дарэчы, OpenClaw. Першы раз я бачу, каб OpenClaw так дарэчна прымянілі.
Але ну ці не страшна яму жыць. Ён яшчэ гэта публічна зрабіў гісторыяй, і зараз чарговы коктейль Молотова прыляціць у яго, ну, бо гэта ж грошы. Гэта ж, ну, за грошы забіваюць. Да зараз Круціцца як можа. Ну так, па-першае, бізнесмен. У Амерыцы, вядома, все бізнесмены. Ладно. Глядзі, якія ідэі стартапу і ўсяго. Так, па-другое, ён зараз збярэ 500 000 і пераедзе. І все. Беларусь. Такая неадназначная тэма. Напишите, калі ласка, у каментарах. Так, Хочаш неадназначную тэму? Вось далей у меня зараз пойдзе там неадназначная тэма. Антропік прыцягнулі хрысціянскіх лідараў для фарміравання маральных прынцыпаў Клода. Вось. Пазвалі ксяндзоў і пратэстанцкіх, я не ведаю, як называюцца, ну, святароў, праваслаўных не пазвалі, нормально. Каб што зрабіць, каб высветліць, чаго не хапае супольнасцям рэлігіёзным у мадэлях ад антропіка, і каб высветліць маральныя арыентыры, таму што вось антропік лічыць, што і рэлігіёзныя маральныя арыентыры трэба закладаць у гэтыя мадэлі. Прытым там розныя ксяндзы, розныя гэтыя святары выказваліся, хтосьці за, хтосьці супраць. У асноўным, я так зразумеў, усе былі задаволеныя гэтай сустрэчай. Вось. У мяне толькі адно пытанне. А ў які момант у нас мараль рэлігіёзная, яна становіцца маралью агульнапрынятай, бо мне склалося ўражанне, нібыта антропік лічыць, што вось рэлігіёзная мараль, яна універсальная, падыходзіць для ўсіх. Ці згодныя вы з гэтай думкай? Тут ключавое, што ў цябе склалася ўражанне. Не факт, што... Конечно, у мяне. Так. І хутчэй за ўсё яны не прымаюць мараль як агульнапрынятую менавіта рэлігію. Не, ну але ў гэтым штосьці ёсць. Ну нібыта у Бібліі прыпісаны некаторыя там рэчы, якія ўсімі ўспрымаюцца нармальна, нават тымі, хто там лічыць сябе атэістамі, агностікамі. Можа яно і мае сэнс. Што вы думаеце? Я думаю, што гэта проста бізнес, таму што яны вельмі абачлівыя, яны закранаюць і намагаюцца закрануць усе групы. Каб паказаць, што, глядзіце, мы на гэта саме звяртаем увагу, прыходзьце да нас? Ну, нейкай ступені. Так. Чаму? Я хутчэй думаю ў бок таго, што думае Эмілія таксама. Эмілія, так што, ўсё, закрываеш падпіску на ChatGPT, пераходзіш на Клод? Ай-яй-яй, балюча. Трэба закрыць, так, я планую. Працуе, слухай. Пачакай, Клод, так мы ж былі на гэтай старонцы. Антропік падабаўся нам. Ну, падабацца Тэн, можа, і падабаўся, але падпіску мы набывалі. Ну, я ж не буду купляць усюды падпіскі, навошта мне? Я пішу адзін промпт на 2 дні. Ну, давай я пераформулюю. Табе, як чалавеку больш рэлігіёзнаму, чым мы. Табе ёсць розніца... Чым табе, багахульніку. Так. Ці ёсць розніца табе карыстацца сеткамі, якія атрымалі апруф, як будзе па-беларуску, атрымалі галочку, птушачку ад ксёндза, ці якія не атрымалі. Вось ксёндз сказаў, што гэта класная мадэль. Табе, як рэлігіёзнаму чалавеку, будзе больш цікава яе выкарыстоўваць? Ці табе будзе, ну, окей, сказаў, і ладно. Ну, ты цяпер мяне троліш. Да не тролю, ну, сур'ёзна пытаю. Ну, тады глядзіш, які ксёндз. Ну, гэта правильно. Як барок сказаў бы, я б таксама задумаўся. Так, блин, так. Ксёндз Вячаслав Барок топ. Вось пасля так яго ўзгаднення можна было тут ёсць, напрыклад, Брэндар Макгуайр. Норм? Падыдзе. Не, ну да Барка не дацягвае, ты што? Добра. Ну ладно. Што там, Лёш, у нас далей? Ну, гэта агульны тренд такі цікавы, што пачынаюць з рознымі слаямі з рознымі, ладно, хай будзе слаямі сёння насельніцтва, працуюць гэтыя кампаніі. Напрыклад, вось DeepMind, яны нанялі сабе афіцыйна філосафа. Мы пра гэта не размаўлялі, але ў іх з'явіўся ў штаце вельмі моцны філосаф, які будзе дапамагаць мадэль наладжваць на каштоўнасці таксама агульначалавечыя. Ну, у прыватнасці каштоўнасці агульначалавечыя з пункту гледжання Гугла, але тым не менш, філосаф там вельмі круты, ён доўгі час працаваў над філасофіяй таго, што такое розум і што такое чалавек. І вось яго DeepMind, дарэчы, гэта ўсё ў Брытаніі, Дэміс Хасабіс, напэўна, сам
заклікаў на працу. То бок ёсць такі тренд. І рэлігіёзнікаў заклікаем, і філосафаў заклікаем, і гэта паказвае наогул, што ШАІ ўжо ператвараецца ў тренд не толькі тэхнічны, але і агульна сусветны, які закранае ўсе нашыя сферы. І тут яшчэ невялічкая рэклама, як рэклама, просто прышпільная навіна. Гэта будзе самая цікавая рэклама гэтага падкаста. Пра праваслаўных трэба ж сказаць. Праваслаўных выключылі з гэтага мітнага саміту антропіка. Ты як праваслаўны пакрыўдзіўся? Я як праваслаўны агностык, канешне, пакрыўдзіўся. У нас ёсць вельмі файны накірунак, які ніякага дачынення да РПЦ не мае. Карацей, ёсць у нас класны дзядзька, хлопец Александр Кухта у Вільні. Ён праводзіць на беларускай мове ўсе гэтыя службы праваслаўныя. Ён выпусціў аплікацыю мабільную, называецца Prayer Note, праз якую можна падаваць запіскі за здароўе і на спачын і ўсялякія іншыя запісачкі, а ён будзе, Александр будзе маліцца за вас у Вільні. Там ёсць царква, дзе можна праз аплікацыю, каб вось Александр Кухта за вас памаліўся. Таму спасылачку пакінем у апісанні, паглядзіце Prayer Note. І мне асабліва класна пра гэту навіну распавядаць, бо я калісьці ў Беларусі такі праект рабіў і не дарабіў праз бюракратыю беларускай царквы. Мы рабілі здаравенны партал, праз які можна было замаўляць свечкі ў любой царкве, ў любой кропцы Беларусі, у любой але нам сказалі, што не. Клас, Александр, дзякуем вялікі. Так, малайчына. Пакуль Эмілія раскажа нам наступную навіну. Як прадухіляць сваркі ў парах. Бо навукоўцы з США і Китая... Зрабі так, калі тебе патрэбная дапамога. Навукоўцы з США і Китая распрацавалі цікавую рэч. Нейрасетка SpeakSoftly адсочвае перапіску партнёраў у рэальным часе, і калі ў паведамленнях з'яўляецца рэзкасць, грубасць, то бот перахоплівае яго і прапануе выбраць больш мяккія фармулёўкі. Вось, таксама ШАІ можа аналізаваць гісторыю чата і выяўляць схаваныя пачуцці партнёраў. Пары ўжо тэставалі, засталіся нібыта задаволенымі, таму многія азначаюць, што ШАІ даў ім магчымасць паглядзець на сябе збоку, усвядоміць свае пачуцці і не пакрыўдзіць каханага чалавека. SpeakSoftly. Вось так называецца, калі камусьці актуальна. Я не ведаю, ці гэтым можна карыстацца, ці гэта ўжо даступна, напэўна, яшчэ не. Калі недавно тэставалі. Але схадзіце разам да псіхолага. Можа, ў царкву не. Не, пачкайце. Так, дарэчы, таксама. Карацей, знайдзіце для сябе вырашэнне, магчыма, SpeakSoftly гэта тое, што спрацуе для вас. Але для мяне не гучыць пакуль дзіўна, не? Навошта? Чаму? Добра. ШАІ у Тэлеграме. Значыцца, я не ведаю, ва ўсіх ёсць ужо, бо я не ведаю, як на раскацею. Все бачаць ужо. Тэлеграм? Нібыта яно ёсць, але я не заўважу, каб яно працавала добра. Но заўсёды там прапануем нешта самарызаваць, а я, заўсёды закрываю такі, я сам ведаю, што мне трэба рабіць, адчапіся. Не, гэта не пра самарызацыю ў каналах. Гэта калі ты пішаш паведамленне, у паведамленнях, ці выпраўленне, штосьці такое. Так, выпраўленне. Вось калі ты пішаш паведамленне, там з'яўляецца такая іконка. Ён мне беларускую мову намагаецца на іншую мову перакласці, ён не разумее, што гэта беларуская мова. Беларускую я не ўмею. Ты пайшоў да дупы, карацей, гэта навіна будзе яшчэ больш кароткая. Значыцца, у Telegram завезлі фічу, дзе вы можаце рэдагаваць ці папрасіць Telegram, як гэта прачысаць ваше паведамленне ці перапісаць яго ў іншым стылі. Вось гэта іконка з'яўляецца, калі вы пачынаеце пісаць паведамленне. Агулам цікава. То бок, нават у Слаку такога яшчэ няма, а ў Тэлеграме ўжо ёсць. Што даволі нетыпова. Вось, ШАІ завозіць у Тэлеграм. З цікавых рэчаў, важных. Сказаць, гэта ніякі не OpenAI, гэта ніякі не Claude. Магчыма, вы памятаеце пра Какун, які мы расказвалі. Дурова. Так, Дураў зрабіў сваю, як гэта называецца? Распределенную, карацей, сетку, размеркаваную GPU, і вось якраз там паверх гэтага ўсяго круціцца то бок LLM, і праз яе вось гэта все адбываецца. У нас этыка пайшла, я не ведаю, дарэчы, ці атрымаецца тут у этыку выйсці, але мне падалася навіна этычная. Марк Цукерберг нарэшце сказаў, што хоча свайго
лічбавага клона зрабіць. І гэта не жарт. Кампанія Meta з дапамогай іх падроздзелу, пра які мы ўжо падроздзелу, карацей, аддзела гэтага, якім яны робяць штучны інтэлект, Super Intelligence Labs, яны зараз там ствараюць клона Цукерберга. Марк адмыслова аддае свае дадзеныя, ён працуе, записывае максімальна ўсё, што ён робіць. Там кажуць у артыкуле, што ён па 4-5 гадзін гэтыя дадзеныя падрыхтоўвае, аддае ў навучанне, і з усіх гэтых дадзеных будуць рабіць яго клона. Навошта? Каб супрацоўнікі маглі адчуваць сябе бліжэй да свайго начальніка. Літаральна хочуць даць доступ да гэтага лічбавага клона супрацоўнікам, каб, па-першае, ён мог замяніць Марка ў частцы задач. Напрыклад, Марк часцяком глядзіць код, можа быць, зробяць клона, які будзе замест Марка код гэта глядаць і даваць апровы, каб параіцца з ім наконт вырашэнняў кампаніі. Ну, цалкам, каб супрацоўнікі усе 70, колькі там, 9 тысяч, маглі паразмаўляць з Цукербергам без запісу у, не ведаю, чэргі гадавыя і ўсё астатняе. Гэта тое, што нам кажуць. Тое, што я думаю, Марк просто ўсё ж такі рыхтуе сябе па сцэнару Пантэёна перанесці ў лічбавую рэальнасць. Ён стварыў метаверс і працягвае яго распрацоўваць, нягледзячы на тое, што гэта супер непрыбыльная штука для кампаніі. Ён робіць свайго клона ўжо паўнавартасна. І ніхто на гэтым не жартуе, дарэчы. То бок усе такія, ну клас, зробім клона дырэктара. Але засталося, каб ён яшчэ інвеставаў у які-небудзь таблетачкі, каб працягнуць сваё жыццё, ці ў які-небудзь інструмент, каб перанесці цалкам сваю самасвядомасць у лічбавы свет, і ўсё, Марк будзе там. Вось, такая ёсць тэорыя. Што вы думаеце? Клон начальніка вашага? Не хапала мне. Не, я просто, я не працую ў кампаніі, дзе 79 тысяч супрацоўнікаў. Вы памятаеце, што Зак, як яго называюць паміж сабой супрацоўнікі, ён насамрэч рэптылоід, калі вы забыліся. Уже даўно ёсць гэтая тэорыя, што ён насамрэч не жывы чалавек. Таму... Пачакай, што за тэорыя? Не ведаеш, што Марк Цукерберг насамрэч ён іншапланетнік. Так. Рэптылоід, сапраўды. Што светам... Таму што у яго пад скурай рэптылія. Вось, ён скуру здымае, ён там такі бялёсы весь. І Маск таксама такі бялёсы. Таму што гэта несапраўдная скура, яны яе могуць зняць, і там у іх рэптылія з іншай планеты, якія прыляцелі да нас і кіруюць. Ёсць людзі, якія ў гэта вераць. Ты не ведала. Ну, тады я ў здольнасці Ўсяслава Чарадзея веру. Ну, ты што, гэта беларускі лор, у яго ўсе беларусы вераць. Ваўкалак наш знакаміты. Ну, а сапраўды, як пагаварыць пра рэальныя падставы, вось, навошта? Зразумела, ты сам ужо адказаў на гэтае пытанне. Каб сапраўды можна было спытаць твайго... А Марку гэта што дасць? Да Марку просто піар гэта дасць. Прыкінь, ты першы аватар, рэалістычны аватар у сусвеце. Все будут про тебя писать, все будут про тебя размаўляць. Про тебе і так усе пішуць і размаўляюць. Ты ўладальнік адной з самых крутых кампаній у свеце. Трэба ўсё роўна падтрымліваць гэта, мне падаецца. Трэба, каб хтосьці іншы не зрабіў гэта першым, і таму ты павінен зрабіць гэта першым. Так ніхто ў гэтым кірунку нават не працуе. Адзін Цукерберг у яго аднаго свербіць у адным месцы. Але ты бачыш, у яго апошнім часам рашэнні ўсе такія. Не, насамрэч, калі ты расказваў, я таксама думаў пра метаверс, так? Бо гэта вялікая мара Цукерберга. Ён яе вклаў вельмі шмат грашэй. Ён шмат куды ўклаў вельмі шмат грашэй. Але якая не запрацавала. Праўда, вы памятаеце, магчыма, інтэрв'ю... Грошы? Магчыма, памятаеце інтэрв'ю Фрідмана і Цукерберга ў метаверсе. Так, то бок былі нейкія спробы гэта распіярыць, былі нейкія спробы гэта паказаць. Я нават памятаю, у мяне ў працы чалавек, у якога ёсць там вось гэтыя окулусы, ён там нешта сустракаецца са сваімі калегамі ў метаверсе. Ну вось для гэтага, напэўна, таксама. То бок ён будзе піярыць метаверс пра свайго клона. Прыйдзіце ў метаверс, і вы там са мной паразмаўляйце. Чаму яго метаверс так не адпускае? Халера яго бяры. Ён кампанію пераназваў, не? Капец, так. Ну, але супрацоўнікі змогуць з начальнікам паразмаўляць. Можа быць, ім бонусы, якія праз гэта будуць даваць таксама такі, як гэта называецца ў HR-ы? Customer service? Не customer service. Калі добра робіш супрацоўніка. HR-ы, якія займаюцца вось у тым, каб у офісе ўсё было добра, там ўсё хапала, як гэта называецца? Happiness менеджеры. Усё, сабраліся. Апошняя навіна.
Пра тое, што ў Кітаі сям'я стварыла шаі аватар сына з намерам утойваць ад маці ягоную смерць. Вось, у 80-гадовай жанчыны быў адзіны сын, і ён загінуў у 2025 годзе ў аўтакатастрофе, і праз тое, што яна мае праблемы са здароўем, родныя за яе хваляваліся, яны не хацелі нейкіх наступстваў ад гэтай навіны, таму яны замовілі шаі аватар у стартапа, вядомага стартапа. Лічбавая версія мужчыны была створана на аснове яго фота, відэа, галасавых запісаў, таму маці мае магчымасць камунікаваць з ім, ён можа падтрымліваць дыялог, і, карацей, гэта незаўважна для састарэлай жанчыны. Карацей, вось такая ілюзія нейкай рэальнай прысутнасці, але што мяне найбольш здзівіла, я спачатку хацела ўвогуле гэту навіну прапусціць, потым паглядзела, што паводле дадзеных рынок віртуальных аватараў у Кітаі ўжо перавысіў 20 мільярдаў юаняў, гэта 2,9 прыкладна мільярды даляраў, а сегмент уваскрашэння менавіта памерлых з дапамогай шаі расце надзвычай хутка. То бок гэта не адзінкавыя нейкія вар'яцкія выпадкі, калі людзі падмяняюць гэтую рэчаіснасць, і ты не разумееш, як бы да чаго гэта правядзе. Чаму ты кажаш вар'яцкія? Чаму ты так лічыш? Напэўна, таму што я да гэтага не вельмі добра стаўлюся, таксама як і да клона цукеркі. Ну, але як улічваць тое, што гэтая жанчынка 80гадовая можа жыве толькі дзякуючы гэтаму вар'яству, як яна б даведалася, што яе сын памёр, так можа у яе там і прыступ сардэчны здарыўся, і проста, я не ведаю, не было б сэнсу жыць. А так нібыта праз падман, зразумела, але ёсць. Але калі мы ўсе так будзем жыць і ўсё будзем ствараць сабе нейкія ілюзіі, гэта нейкі нездаровы шлях. То бок я разумею гэтую як бы дылему, асабліва для родзічаў, і напэўна лягчэй разважаць, калі вось я тут сяжу і не ведаю гэтую жанчыну залатога ўзросту, але ўсё роўна гэта вельмі дзіўна, гэта нездарова, і мне не хацелася, каб чалавецтва туды рухалася. Відавочна, ты цяпер не казаў. Відавочна, што гэтая жанчына хутчэй за ўсё ўжо крыху не ў гэтым свеце, таму што яна 80 гадоў не адрознівае аватара ад сапраўднага чалавека, а яны на сёння не такія якасныя. Таму можна, мне падаецца, у гэтым выпадку лічыць, што гэта адзін з метадаў медыцынскага лікавання гэтай жанчыны. Ну, як тэрапія ў нейкай ступені. Так. Але зразумела, што як так будзе адбывацца там з намі, з 60-40гадовымі людзьмі, як мы будзем з аватарамі размаўляць нібыта з жывымі, падманваць сябе, ці нас будуць падманваць, то гэта, канешне, гэта капец, не будучыня. Гамон. З іншага боку, можа, у гэтых аватараў самасвядомасць з'явіцца калісьці, хто яны. Ну, так не з'явіцца. Я таксама прачытаў трошкі дэталяў, так, што яны насамрэч кожны дзень размаўляюць у чат-дадатку, і маці раіць яму добра есці. А ён нібыта за мяжой. Так, а ён нібыта працуе за мяжой і не можа прыехаць. Не ведаю, не маў мне адказу. Этыка выйшла папаліць гэтай навіне. Ну так, і у нас і не можа быць адказу, насамрэч. Але мы штосьці падобнае ўжо памятаеце, абмяркоўвалі, калі абмяркоўвалі цацкі для людзей ва ўзросце, якія... Але ж гэта цацка ўсё ж такі цацка. То бок можна было ей прынесці цацку? Ну не, цацку не, бо трэба было б сказаць, што сын памёр, не, вось табе цацка, а так сын як не памёр. Ну то бок, але проста гэта пытанне нейкай больш класічнай тэрапіі і працы з гэтай жанчынай. Так, просто ты разумееш, што яна хутчэй за ўсё ў дупе Кітая, ніхто з ёй не будзе нічым займацца. То бок таму... Ну, ведаеш, калі ў яе родзічаў ёсць... Я не ведаю, канешне, колькі гэта каштуе стварэнне шаі аватара. Ну, хутчэй за ўсё. Напэўна, яна там не... Ну, ёсць толькі гадоў, што, можа, там псіхатэрапія ўжо проста не дагрукаецца. У сэнсе, можа быць, ну... Не, я не згодная. Не трэба думаць, што 80гадовыя людзі, яны там не ў сабе, яна ўжо зусім... Не, ну, зноў ж такі, я заходжу з таго, што яна сапраўднага сына не адрознівае ад шаі аватара. Пачакайце, але мы ж самыя ўвесь час сказалі, што ўсё роўна гэта якасна. Я проста не ведаю, што як гэта шаі аватары выглядаюць. Я думаю, гэта немагчыма яшчэ зрабіць аж так якасна, каб мы, напрыклад, не адрознілі. Так, я думаю, што гэта ўсё ж такі... Так мы, бо мы ў гэтым, асабліва вы. Ну, цікава. Вось дзесьці б знайсці, канешне, некае відэа, было б цікава паглядзець. Так. Бо я калісьці, можа, памятаеце, на пачатку яшчэ дзесьці я прыносіў такую навіну, што у нейкім інтэрв'ю, у нейкім тэлевізійнай праграме паразмаўлялі з скул-шуцерам.
можа Так, памятаеце, так, было было, такое, было. так, што Мгм. вось той, хто пастраляў дзяцей, яго потым зрабілі шэй-аватар, з ім нібыта взялі ў яго інтэрв'ю. Так вось там было так, што гэта была проста фотка, Мгм. і ў яе проста вусны рухаліся вельмі крынжова і крыпова, проста жудасна. Вось я думаю, што гэта ўжо не так, бо тэхналогія ўсё ж такі далёка наперадзе. Але я думаю, што гэта ўсё яшчэ вельмі далёка ад таго, што вось я размаўляю, так і вось я жывы. То бок. Ну але цікава. На падумаць, вам на пакаментаваць нашыя паважаныя слухачы і слухачкі. А мы падыходзім да фінала. Эмілія, што ты хочаш нам распавесці пад канец? Грошы. Памылачкі вашы. Грошы. Запісала. Давай як мінулым разам скажам, Евген. 3-4. Грошы. Грошы. Ну, амаль. Добра. Памылачкі запісала, пакуль вы абмяркоўвалі свае любімыя навіны. Вось чым Лёша цяпер сёння- яна займаецца, там я зразумеў. Лёша сёння сказаў цікавае слово, кажа прикол. Я сказаў прикол. Вось прикол. Ну ладно, ну не прямо прикол. Ну прикол же. Ну, хутчэй за ўсё. Ну, Ну, прышпіл. не, там просто вельмі цікава змякчыў. Я подумала, ты даўно па-беларуску не размаўляў, як быццам. Я Ну, яшчэ калі што, я сёння не... если сказаў, я памятаю, мяне несе. Не, ну калі што, канешне, мы гэта жарты сяброўскія. Та не, класна. Зараз не Просто я не тактычна. заўважыў, што цікава. Я звычайна заўважаю за сабой такія рэчы. Прикол. Добра. Капец. Але нам, дарэчы, калісьці пісалі, так, прикольна, лепш сказаць, там, фацэтна, штосьці такое. Фацэтна, во, дарэчы, моўны камітэт. А прышпільна мы вынішаем з нашай гаворкі. Так? Слухай, ну давай пакінем так, хто як хоча. Таму што Так, хтосьці супраць гэтага слова, і такіх людзей шмат, а камусьці цалкам Фацэтна. фацэтна. Так. Фацэтна. Окей. Добра, дзе на рынку, не на рынке, на фоне чаго звальненняў, не звальненне, не ругаць, лепш сказаць, лаяць, апынулася найгоршай. Тут найлепш аказалася найгоршай, бо апынаемся мы звычайна ў якім-небудзь месцы, а калі ў значэнні штосьці выявілася і мы даведаліся, то найгоршай. Лепей опенсорсных, лепей за альбо лепей чым, тут нам гэтыя словы вельмі патрэбныя. Забашляў грошы. Я не знайшла лепшага слова. Тут прапановую... Не, в сэнсе, прапановую ў каментарах напісаць, чым можна больш цікавым прыгожым замяніць слова забашляў, ну вельмі так жаргоннае і наўрад ці беларускае, але калі не знойдзем, то не знойдзем. Сітуацыя падобная. Так, сітуацыя падобная на штосьці, можна так сказаць, але кажуць, што лепш, яшчэ лепш сказаць да, сітуацыя падобная да, там, напрыклад, нейкай, а скепкі волос. Прабачце, не падабралася слова патрэбнае ў моманце. Рэшткі валасоў? Рэшткі, валасоў. Не, ну добра, калі там было ў гэтым значэнні. Цікавадлы. Калі мы гаворым пра валасы, то гэта пасмы, там пасмачкі валасоў. Я просто не памятаю, ці там трэба было сказаць, што апошнія гэтыя пасмы, ці, ну не памятаю кантэкст. Але калі валасы, то пасмы. Бо скепкі гэта штосьці цвёрдае, як там кавалак чаго-небудзь. Так. На всякі выпадак падкрэслю, што калі я цяпер выпраўляю нас, дарэчы, нас, я сябе таксама слухаю, стараюся прынамсі, не ёмка, то бок каб ніхто не думалі, што я там граманацыя і так далей. І ціха мяне ненавідзелі. Што яшчэ наступаць? Прывітанне, калега. Наступательная аперацыя, наступальная. Нажимаўся. Націскаўся. Націскаўся? Націскаўся гэта іншага, а тут націскаўся. Я просто не памятаю кантэкст, прабачце. Націскаўся. Так. Так? Так. Прыказ, загад. Захватваць, захопліваць. Рыбы загінаюць. Рыбы гінуць. Стукач, што-небудзь, можа быць, знойдзецца ў каментарах, у каментатараў, у нашых слухачоў. Я беда. Даносчык. Так. І хіба ўсё. Яшчэ я Дятел. казала... О, дятел. Ну, стукач.
Слухай, мы абражаем цяпер раптам нас слухаюць арнітолагі і яны скажуць, ну а што ты маеш супраць дятлаў? Карацей, дятлаў не будзем чапаць. Яшчэ я ўжывала слова, не памятаю, ці май, ці травень, ці і так, но всякі выпадак скажу, што тым больш набліжаецца травень-май, напярэдадні скажу, што калі вы раптам вагаецеся, якое слова лепш ужываць, то яны гэта сінонімы, можна і тое казаць, і май святы як называць? Траювкі? Ну, маювкі іх называюць. Маювкі. Так? Ну, тады травянюкі, Травянюкі? Траванукі, гэта будзе як трэдная водачка, будзе на гэтых маюках. Гледзячы, што ты будзеш... Мне травень падабаецца, бо ён пра траву, не ён пра зелень, пра ось это ўсё, таму я больш выкарыстоўваю травень. Але разам з тым жыта маюе, першыя грыбы гэтыя, таксама майскія грыбы. То бок не трэба думаць, што калі па-расейску кажуць май, то нам не пасуе. Па-польску таксама кажуць май, не? Так і па-ангельску кажуць май, я вам нагадаю. Ну, гэта з лацінскай прыйшло, таму цалкам усё добра са словам май і словам травень. Прыгожая асацыяцыя, што зелена, я такі травень, усё, тыпу адразу пагналі. Згодная. Ну. І яшчэ... Сёння такое слово прыгожае прагучала, такое прыгожае слово ходнік. Так, Евген сказаў. І я успомнила верш, который написала моя былая сяброўка, калі я вучылася, напэўна, класе 8, яна была старэйшая, і гэты верш апублікавалі напэўна, у маладосці альбо ў часопісе «Дзеяслоў». І я яго запомніла выразна, і больш нідзе, асабліва ў маўленні, я не чую, каб людзі выкарыстоўвалі слова ходнік. Таму я вам гэты верш прачытаю. Давай. Ён каротенькі. Так. На ходніку застаўся след, не першы, і душыць дым ад цыгарэт, ды вершы. Твае, мае, як лісце пад нагамі. А дзе блукае выйсце? Побач з намі. Не буду назваць аўтарку на всякі выпадак. Вось. Гэта пра слова, але я яшчэ згенеравала адзін верш і адзін прынесла. Ну, гэта яшчэ да таго, як мы яшчэ гуляем у гэтым, блін. Мы ўжо даўно не гулялі, але просто тут так склалася, што згуляем. Ну, то бок... Чакайце, а мы ж вырашылі, што гэта нібыта абраза паэтаў параўноўваць іх. Ну ладно. Не, мы думалі, ці мы абражаем, ці не абражаем, але я не буду злоўжываць, то бок я даўно гэтага не рабіла, і я думаю, час ад часу грашыць можна вось так паэтычна, літаратурна. Карацей, для тых раптам, хто слухае нас першы раз, трэба здагадацца, які верш напісаны чалавекам, які верш напісаў штучны інтэлект. Грушка апалена громам, як тая панад Дняпром шырокім, з караткевічавых каласоў пад сярпом тваім, быццам ягонае сэрца, поўнае болю і трывогі, за нявесту сваю, Беларусь. Гэта быў першы. І другі. А каласы пад сярпом тваім, боль і любоў, Беларусь, як нявеста ў тумане, і сэрца яго жыве ў кожным нязломным змаганні. Гэта быў другі. Напішыце, калі ласка, ў каментарах, які верш вам падаецца згенераваным, а які верш выглядае як створаны чалавекам. Добра. Дзякую вам, паважаныя нашы слухачы і слухачкі. Дзякую вам за ўсе каментары пад нашым офлайн-выпускам, які Лёша, дзякую табе, мантаваў вельмі доўга. Мы здымалі на 3 камеры, шмат мікрафонаў і ввогуле стараліся. Дзякую за вашы каментары і кампліменты. Вось, мы будзем далей выходзіць для вас у асноўным онлайн, але прыязджайце на Тутаку у ліпені і там пабачымся асабіста, пазнаёмімся, разам запішам падкаст, будзе файна. Вось. Дзякуй нам за навіны, за вершы, за настрой, за памылачкі, за адсутнасць памылачак, за ўсё. Збіраемся, працягваем рабіць гэты праект, нам все падабаецца і, канешне, дзякуючы вам, бо вы нам даеце энергію, матывацыю гэта все рабіць. Сёння мы пішемся 2 гадзіны 5 хвілін. Вось, таму гэта таксама. І для вас у студыі былі Алексей Картыннік, Эмілія Гаурус і Женя. Дзякую вам. Дзякую, што паслухалі. Пакуль. Да сустрэчы.